Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Мария, без граху першародна зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езус, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельных, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы. Сягоння будзем разважаць над чацвёртай часткай святога Ружанца «Хвалебная таямніца». У гэтай хвалебнай таямніцы будзем праслаўляць Пана Езуса, Яго прысутнасць на святейшым сакраменце ў нашых сэрцах, а таксама будзем дзякаваць на святейшай Пані Марыі, Яго маці і нашай маці, за яе ласкі, якая нястомна заступаецца за нас перад Богам у небе. Сёння мы прынеслі вербу ў касцёл. Хочам кідаць галінкі Табе пад ногі. Разам з усімі ў касцёлах хочам вітаць Цябе радаснымі воклікамі. Гасанна, сыну Давіда! Благаслаўлёны, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна! Прызнаём, чтобы Ты, наш Збаўца, не толькі сёння, але і ў пятніцу. Мы не пакінем Цябе, пойдзем за Табою крыжовым шляхам і станем пад крыжам, бо Ты наш Валадар, укрыжаваны і ўваскрослы Бог. Амен. Мы сёння адзначаем пальмовую нядзелю. У пальмовую нядзелю Езус Хрыстус увайшоў у Іерусалім. Яго віталі словамі «Гасанна, Гасанна», а праз 3 тыдні Езуса асудзілі на смерць. Будем молиться за святый костел католицкий, за папские интенции. Помолимся за всех святаров, за нашего митрополита Юзефа, за всех біскупов и за святаров, які працавалі і працуюць у нашай парафіі. Асабліва помолимся за нашего пробача Владислава, за пробача Алексея і за всіх ксяндзоў, якія працавалі і працуюць у нашай парафіі. Божа Ойча, барані іх ад усякага зла, дай ім айцоўскае сэрца і сілы для працы з вернікамі. Таксама будзем маліцца за законныя супольнасці, за святарскія і манацкія пакліканні. Памолімся за ўсіх хворых, цяжка хворых, хворых нашай парафіі. Пане Езу Хрысце, пачуй просьбы терпящих і хворых, палегчы іх пакуты і дапамажы давяраць тваёй апецы. А калі ёсць твая воля, вярні ім здароўе. Таксама будзем маліцца за пакінутых людзей, за самотных людзей, за дзетак-сірот, за памерлых ненароджаных дзетак, а таксама і за зачатых дзетак, каб нарадзіліся ў любові і здаровенькамі. Памолімся за ўсіх памерлых, за памерлых нашай парафіі, якія маліліся тут разам з намі і за нас. Памолімся за нашага памерлага папу рымскага Францішку, за нашага памерлага біскупа Казіміра і за ўсіх святароў. Пане, дай слугам духаў Тваіх у небе благаслаўленне і супакой, і асвятлі іх яснасцю Твайго святла. Таксама памолімся за памерлых святароў, якіх Бог паклікаў да сваёй службы, і дай ім шчасце ў небе разам з усімі апосталамі. Будем молиться за наших померлых бацькоў, за наших родных и близких, и за всех, кто дорог нашему сердцу. Асабліва будем молиться за души, якія терпяць у чысцы. Учыні, просім Цябе, Пане, каб душы слугу Тваіх былі ачышчаны ад правіну і атрымалі прабачэнне і вечны супакой. Будем молиться за всех грэшнікаў, за іх навяртанне да Пана Бога, каб яны навярнуліся да Цябе, Пане, і былі здольнымі зразумець Твае запаведзі. Асабліва памолімся за ўсіх ахвярадаўцаў, якія ахвяруюцца на ўтрыманне нашага касцёла з паслання Духа Святога, працай, грашыма, малітвай. Пане Божа, агарні іх крэпкім здароўем на доўгія гады. Таксама будзем маліцца в асабістых інтэнцыях. Найсвяцейшая Панна Марыя, маліся цяпер разам з намі і ў гадзіну смерці. Хвалебная таямніца першая. Уваскрасенне Хрыста. Сягоння будзем разважаць святы гэты ружанец ад святой маці Тэрэзы з Калькуты. Уваскрасенне Хрыста. Радасць уваскрасення Пана — гэта водклік любові Айца. Радасць Езуса — гэта надзея на вечнае шчасце. Гэта гарачы прамень любові. Велікдзень прыносіць нам гэтую радасць. Аднак трэба памятаць, што няма радасці без ахвяры. Менавіта таму Вялікая Пятніца папярэджвае Велікдзень. О Божа, дай нам моцную волю, каб мы маглі ісці туды, куды найбольш баімся, і распальваць любоў там, адкуль нас выганяюць. Удзялі нам ласку, каб мы маглі ў цемры убачыць святло веры і каб змагла захаваць яго ў нашым вялікім адчаі. Молимся. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в покусу, але збав нас от злого. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. нас спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Маліся за нас, бо ў Цябе паратунку шукаем. Прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца хвалебная другая — унебашэсце Хрыста. Езус выбраў нас так, як выбраў калісьці апосталаў. Мы павінны жыць з перакананнем, што належым Яму, і не дазваляць, каб што-небудзь, нават найменшае, аддаліла нас ад гэтай прыналежнасці да Яго любові. Пасля ўнебашэсця Езуса Маці Божая асаблівым чынам апекавалася апосталамі. Таксама і сёння яна атуляе нас сваёю мацярынскаю апекаю. Молімся. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Аминь. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, Прывядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Хвалебная таямніца трэцяя — спасланне Духа Святога. Першыя хрысціяне паміралі дзеля Езуса. Іх вёў і ўмацоўваў Дух Святы. Іх пазнавалі за тым, што яны любілі адзін аднаго. Любоў ніколі не была настолькі патрэбная свету, як у наш час. Таму нам неабходная сіла Духа Святога, каб навучаць згодзе і любові да Езуса і нашых бліжніх. Ён улівае ў нашае сэрца любоў, спакой і радасць у такой мере, у якой мы страцілі іх па-за паблажлівасці да саміх сябе, за бездзейнасці, злосці і амбіцый. У такой мере, у якой мы прагнем узяць на свае плечы крыж Хрыста. Спашлі, Пане, свайго Духа і абнаві аблічча зямлі. Аднаві нашае сэрца, нас саміх і ўвесь свет. Молімся. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Аминь. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Хвалебная таямніца четвертая — Унебаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. Просім Найсвяцейшую Маці, каб яна навучыла нас свайму маўчанню, сваёй дабрыні, сваёй пакоры. Тваё маўчанне, Марыя, мае глыбокі сэнс. Яно вучыць па тваім прыкладзе захоўваць усе найважнейшыя справы ў глыбіні сэрца, не апраўдвацца, калі нас абвінавачваюць або павучаюць, і заўсёды маліцца ў цішыні сэрца, так, як ты гэта рабіла. Навучы нас так, як ты вучыла Езуса, каб наша сэрца было ціхае і пакорнае, каб яно праслаўляла нашага Айца. Найсвяцейшая Панна Марыя, у Табе наша моц і падтрымка. Ты прычына нашай радасці. Мы імкнемся наследаваць Цябе і таксама прыносіць радасць іншым. Молімся. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину Смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, благаслаўлёная ты між жанчынамі. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Хвалебная тамніца пятая — укаранаванне Найсвяцейшай Панны Марыі. Марыя была выбраная каралеваю неба і зямлі. Людзі ва ўсім свеце прыносяць да абразоў Марыі, нашай маці, прыгожыя воты і пакрываюць яе алтары кветкамі. Мы можам падарыць ёй кветкі сваёй дабрыні, кветкі усмешкі. Укарануем нашу маці духмянымі кветкамі нашай любові адзін да аднаго, пяшчоты і пакоры. Молімся. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Аминь. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вітанне да Найсвяцейшай Панны Марыі. Кіры элейсон. Христе, элейсон, Кирие элейсон. Христе, пачуй нас. Христе, выслухай нас. Ойча з неба Божа. Змилуйся над нами. Сыне, Откупитель свету Божа. Змилуйся над нами. Духу Святой Божа. Змилуйся над нами. Святая Троица Единый Божа. Змилуйся над нами. Святая Мария. Молися за нас. Святая Богородица. Молися за нас. Святая Панна над панами. Молися за нас. Мати Христова. Молися за нас. Мати Костела. Молися за нас. Мати милосердности. Молися за нас. Мати ласки Божией. Молися за нас. Мати надеи. Молися за нас. Мати пречистая. Молися за нас. Мати беззаганная. Молися за нас. Мати непорушная. Молися за нас. Мати невинная. Молися за нас. Мати наимилейшая. Молися за нас. Мати найцудовнейшая. Молися за нас. Мати доброй рады. Молися за нас. Мати Створителя. Молися за нас. Мати Збавителя. Молися за нас. Пана наимудрейшая. Молися за нас. Пана хвалы годная. Молися за нас. Пана прославленная. Молися за нас. Пана могутная. Молися за нас. Пана ласкавая. Молися за нас. Пана верная. Молися за нас. Люстра справедливости. Молися за нас. Столица мудрости. Молися за нас. Причина нашей радости. Молися за нас. Святыня духовная. Молися за нас. Святыня хвалебная. Молися за нас. Святыня славная побожности. Молися за нас. Ружа мистичная. Молися за нас. Вежа Давидова. Молися за нас. Вежа с кости слоновой. Молися за нас. Золотый доме. Молися за нас. Ковчег заповету. Молися за нас. Брама небесная. Молися за нас. Зорка ранешняя. Молися за нас. Оздоровление хворых. Молися за нас. Притулок грешных. Молися за нас. Полевка мигрантов. Молися за нас. Утешальница засмученных. Молися за нас. Успомога християнов. Молися за нас. Королева аньолов. Молися за нас. Королева патриархов. Молися за нас. Королева пророков. Молися за нас. Королева апостолов. Молися за нас. Королева мучеников. Молися за нас. Королева веровознавцев. Молися за нас. Королева панов. Молися за нас. Королева всех святых. Молися за нас. Королева без греху першородно зачатая. Молися за нас. Королева у небо взятая. Молися за нас. Королева ружанца святого. Молися за нас. Королева семьев. Молися за нас. Королева супокою. Молися за нас. Королева Беларуси. Маліся за нас. Каралева ўсяго свету. Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Змілуйся над намі. Маліся за нас, Святая Багародзіца. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся, просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памятай, о Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае, Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёная, да Цябе, о Панна над паннамі і Маці наша, імкнёмся, да Цябе прыходзім, перад Табою грэшныя плачучы стаім. О Маці Слова, не пагарджай словамі нашымі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амэн. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, Змілуйся над намі. Беззаганнае Сэрца Марыі, Заступіся за нас. Пане, пачуй малітвы нашы. А просьбы нашы няхай да Цябе дойдуць. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Вяночак да Божай міласэрнасці. Праз гэты вяночак мы выпросім усё, калі тое, аб чым будзем прасіць, хай збудзецца, і калі яно будзе згоднае з воляю Пана нашага. Асабліва будзем у гэтым вяночку прасіць за мір ва ўсім свеце, асабліва за мір для нашай Беларусі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, сышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Каб перапрасіць за грахі. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас. Дзеля Яго балеснай мукі, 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 дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перадпрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Міласэрны да нас. Дзеля Яго балеснай мукі, Міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас. да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. О Кроў і Вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. О Кроў і Вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. О Кроў і Вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу. Давяраем Табе. Святая Фаўстына Кавальская, Маліся за нас. благаслаўлёны Міхал Сапоцька, Маліся за нас. святы Юзэфе, Маліся за нас. святы Ян Павел II Маліся за нас. і ўсе святыя Божыя, маліцеся за нас. Во імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Хвала Езусу Хрысту. Шаноўныя, зараз будзе пачатак урачыстасці Пальмовай вербнай нядзелі. Малітва, пасвячэнне вербачкаў пальмаў, паслухаем словы Евангелля і потым ідзём працэсію вакол касцёла, спяваючы песні, псалмы, і далей потым распачынаецца святая літургія. Таму заахвочваю вас браць чынны удзел у спеве, малітвах і дзякуем добраму Богу, што мы дачакалі гэтага пачатку велікодных такіх падрыхтаванняў і святаў. Няхай добры Бог благаславіць сёння нашу духоўную і малітоўную сустрэчу. Асанна Сыну Давіда! Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Госпада, Валадар Ізраіля, Асанна на вышынях. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. Дарагія браты і сёстры, ад пачатку Вялікага посту мы рыхтавалі наша сэрца да гэтага дня праз пакаянне і ўчынкі хрысціянскай міласэрнасці. Сёння мы сабраліся разам, каб з усім паўсюдным Усяленскім Касцёлам распачаць святкаванне пасхальнай таямніцы Езуса Хрыста, дзеля спаўнення якой Ён увайшоў у свой горад Іерусалім, каб там памерці і ўваскрэснуць. Згадваючы гэты збаўчы ўваход, з вераю і адданасцю пойдзем і мы за Госпадам, каб, беручы ўдзел у Яго крыжовай таямніцы, стаць удзельнікамі ўваскрэсення і жыцця вечнага. Зразумелі заданне сённяшняй пальмовай вербнай нядзелі. Прыходзім да Збавіцеля, каб атрымаць Яго міласэрнасць, дапамогу, дабрыню і благаслаўленне. Таму прыносім з сабою, шаноўныя, не толькі нашыя справы асабістыя, але ў сэрцах нашых прадстаўляем Богу нашыя сем'і, нашых родных і блізкіх, сваякоў, суседзяў. Божа, прабач нам, благаславі нас і нам на далейшую жыццёвую дарогу. Асабліва памятаем пра цяжкахворых, адзінокіх, якія не змаглі, не могуць браць удзел в гэтым набажэнстве, каб прайсці в духу за Хрыстом гэтай велічнай працэсіі вербнай нядзелі. Таму няхай ласка Божая напаўняе нас дабрынёю з неба, і адклікнемся нашымі спевамі, малітваю і, канешне, жывою вераю падзякі Богу за дар жыцця, за дар здароўя, здольнасцей, за сем'і нашыя, за жыццё сярод людзей, з якімі працуем, служым, жывём як суседзі. Няхай добры Бог аб'ядноўвае нас сапраўды в адну велічную хрысціянскую сям'ю. Таму слухаемся цяпер у благаслаўленне над вербачкамі, якія мы прынеслі, падыміце іх уверх, благаслаўленне і асвячэнне, і пасля слова Евангелля. Молімся. Усемагутны вечны Божа, асвяці гэтыя галінкі Тваім благаслаўленнем, каб з радасцю ідучы за Хрыстом Валадаром, мы маглі праз Яго прайсці да вечнага Іерусаліма. І ўмацуй веру тых, хто на Цябе спадзяецца. Выслухай нашыя просьбы, каб з пальмамі ў руках, вітаючы сёння Хрыста Пераможцу, у лучнасці з Ім мы прыносілі Табе плён добрых учынкаў, які жыве і валадарыць. На векі вечныя. А цяпер у цішыні прадстаўляюцца вербачкі, пальмы і асвячэнне. Уважліва. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. І калі наблізіліся да Ерусаліма і прыйшлі ў Бэтфагію да гары Аліўнай, тады Езус паслаў двух вучняў, кажучы ім: «Ідзіце ў вёску, што перад вамі, і адразу знойдзеце прывязаную асліцу і асляня з ёю. Адвяжыце і прывядзіце да мяне. І калі вам хто скажа што-небудзь, адкажыце, што яны патрэбны Пану. І зараз жа адашле іх». І сталася гэта, каб збылося сказанае прарокам, які кажа: «Скажыце дачцэ Сіёна: вось Кароль твой ідзе да цябе, лагодны, седзячы на асліцы і на асляняці, сыне пад'ярэмнай». Вучні пайшлі і зрабілі так, як загадаў ім Езус. Прывялі асліцу і асляня, і паклалі на іх сваё адзенне, і ён сеў на яго. І мноства людзей слала сваё адзенне на дарозе, а іншыя зразалі галінкі з дрэваў і слалі на дарозе. І натоўпы, якія ішлі спераду і следам за ім, усклікалі: «Газанна Сыну Давіда!» Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. І калі Езус увайшоў у Іерусалім, узрушыўся ўвесь горад, і пыталіся: «Хто гэта?» А народ адказваў: «Гэта прарок Езус з Назарэту Галілейскага». Гэта слова Пана. За 6 дзён перад урачыстасцю Пасхі, калі Пан уваходзіў у Іерусалім, дзеці выйшлі яму насустрач з галінкамі пальмаў і голасна ўсклікалі: «Гасанна на вышынях! Благаслаўлёны Ты, Пане, што прыносіш нам міласэрнасць. Узніміце вярхі вашы, брамы, падыміцеся, адвечныя вароты, каб мог увайсці Валадар хвалы. Хто ж гэты Валадар хвалы? Гасподзь магутняў, Ён Валадар хвалы. Гасанна на вышынях! Благаслаўлёны Ты, Пане, што прыносіш нам міласэрнасць». Дзеці ерусалімскія выйшлі насустрач Пану, нясучы аліўныя галінкі і голасна ўсклікаючы: «Гасанна на вышынях». Ідзём у працэсію. І разам за крыжам, калі ласка. Пальмачкі трымаем высока над сабою. Гэта працэсія, гэта сімвал нашай радасці, сэрца, душаў, што Божае благаслаўленне прыходзіць на намі, нашымі сем'ямі і ўсім нашым народам. Дай їм мікрофон. Співакам, включи, дай мікрофон. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты зрабіў, што наш Збаўца прыняў цела і памёр на крыжы. Каб даць чалавечаму роду ўзор пакоры, ласкава дапамажы нам наследаваць яго прыклад у цярпенні і заслужыць удзел у яго ўваскрасенні, які з табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Второе. Читание книги пророка Исаии. Пан Бог даў мне мову мудрых, каб я ведаў, як словам падтрымаць знясіленага. Кожную раніцу Пан будзіць мяне, абуджае слых мой, каб я слухаў яго, як вучань. Пан Бог адкрыў вуха маё, і я не запярэчыў, не адступіў назад. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е, і шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю. Аблічча свайго я не адвярнуў ад зняваг і аплявання. Пан Бог дапамагае мне, таму я не буду асаромлены, таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Гэта Слова Божае. Божа мой, Божа, чаму мяне пакінуў? Божа мой, Усе, хто бачаць мяне, насміхаюцца з мяне, адкрываюць вусны і галавой ківаюць. Ён спадзяваўся на Пана, няхай жа вызваліць яго. Няхай уратуе, калі яму ён будзе. Сабакі акружылі мяне, зборышча злачынцаў мяне абступіла. Рабілі рукі мае, я магу палічыць усе мае косці. Яны дзеляць вопратку маю між сабою і жэрабе кідаюць аб адзежы маёй. Але Ты, Пане, не адыходзь ад мяне. Сіла мая, паспяшайся мне на дапамогу. Обвящать имя Твое братам моим, а сходе буду прославлять Тебе. Вы, что боитесь Пана, прославляйте Его. Все потомство Якуба хваля Яго. Няхай баіцца Яго ўсё патомства Ізраіля. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Філіпянаў. Езус Хрыстус, будучы ў постаці Бога, не палічыў патрэбным быць нароўні з Богам, але выракся самога сябе, прыняўшы постаць слугі, прыпадобніўшыся да людзей. І з выгляду стаўшы як чалавек, прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя панад усялякае імя, каб на імя Езуса схілялася кожнае калена стварэнняў нябесных, зямных і падземных, і каб кожны язык вызнаваў, што Панам ёсць Езус Хрыстус, дзеля хвалы Бога Айца. Гэта Слова Божае. Хвала Табе, Валадар вякоў. Хвала Табе, Валадар вякоў. Хрыстус прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя понад усялякае імя. Слава Табе, Лука. Разважанне над пакутамі Езуса Хрыста паводле Мацвея. Чытай. Мука Пана нашага Езуса Хрыста. У той час прывялі Езуса да намесніка, і спытаўся у яго намеснік: Кароль юдэйскі? Езус сказаў яму: Ты кажаш. І калі абвінавачвалі яго першасвятары і старэйшыны, ён нічога не адказаў. Тады кажа яму Пілат: І ён ні на адно слова не адказваў яму. Таму намеснік вельмі здзівіўся. На свята намеснік меў звычай адпускаць паводле жадання народу аднаго вязня. Быў тады ў іх адзін вязень, званы Бараба. І вось, калі яны сабраліся, сказаў ім Пілат: Бо. Ведаў, што ад зайздрасці выдалі яго. А калі ён засядаў у судзе, жонка ягоная паслала сказаць яму: Але першасвятары і старэйшыны падбухторылі народ, каб прасілі за Барабу, а Езуса аддалі на смерць. Адказваючы, намеснік сказаў ім: Яны сказалі, кажа ім Пілат: Кажуць усе. Ён жа сказаў: Але яны яшчэ мацней крычалі. Пілат, убачыўшы, што нічога не дапамагае, а хваляванне ўзрастае, узяў ваду і абмыў рукі перад людзьмі, кажучы: І ўвесь народ адказаў. І адпусціў ім Барабу, а Езуса пасля бичавання аддаў на ўкрыжаванне. Тады жаўнеры намесніка, завёўшы Езуса ў прыторыю, сабралі каля яго цэлую кагорту, распранулі яго і накінулі на яго чырвоны плашч, сплялі вянок з церня і ўсклалі яму на галаву і далі яму у правую руку трысціну. Становячыся перад ім на калені, насміхаліся з яго, кажучы, і плявалі на яго, бралі трысціну і білі яго па галаве. А калі высмеялі, знялі з яго плашч і апранулі адзенне ягонае і павялі яго на ўкрыжаванне. Выходзячы, яны сустрэлі аднаго кірынейца па імені Сымон, якога прымусілі несці крыж Езуса. Калі прыйшлі на месца, называнае Галгота, што азначае месца чэрапа, далі яму выпіць віна, змешанага з жоўцю. Ён пакаштаваў, але не хацеў піць. Тыя, хто укрыжаваў яго, падзялілі ягоную вопратку, кідаючы жэрабя, і, седзячы, пільнавалі яго там і змясцілі над галавой ягонай надпіс з віной ягонай: «Гэта Езус, кароль юдэйскі». Тады укрыжавалі з ім двух злачынцаў, аднаго з правага, а другога з левага боку. Тыя, хто праходзіў, зневажалі яго, ківаючы галовамі і кажучы: Таксама і першасвятары з кніжнікамі і старэйшынамі насміхаліся і казалі: Таксама і злачынцы, укрыжаваныя з ім, зневажалі яго. Ад 6-й гадзіны Цемра настала па ўсёй зямлі да гадзіны 9. А каля гадзіны 9 усклікнуў Езус моцным голасам, кажучы: Элі, Элі, лема сабахтани? Што азначае: Божа мой, чаму ты мяне пакінуў? Некаторыя з тых, хто стаяў там, чуючы гэта, казалі. І адразу пабег адзін з іх, узяў губку, намачыў яе ў воцат, насадзіў на трысціну і даў яму піць. А другія казалі: А Езус зноў ускрыкнуў моцным голасам і сканаў. 5 хвілін. І вось заслона ў святыні разарвалася надвое, зверху аж да нізу. І зямля затрэслася, і скалы раскалоліся, і магілы адкрыліся, і многія целы памерлых святых уваскрэслі. І выйшлі з магілаў пасля ягонага уваскрасення, і ўвайшлі ў святы горад і паказаліся многім. А сотнік і тыя, хто вартаваў з ім Езуса, убачыўшы землятрус і ўсё, што сталася, вельмі спалохаліся і сказалі: Гэта слова Пана. Паважаныя, дарагія сёстры і браты, пару словах наблізімся да сённяшняй падзеі. Вы пачулі разважанні над гісторыяй пакутаў Езуса Хрыста. Крыжовы шлях, Галгофа, і Збавіцель памірае на крыжы за збаўленне свету. Сёння мы бачым, якою цаною, якою дарогаю да нас прыходзіць Езус. Праз якія уніжэнні і пакуты, хоць Ён з'яўляецца Сынам Божым. Бо ўваскрэс, сам падняў сябе з памерлых трэцяга дня. Езус, які столькі навучаў, рабіў цудаў, і які дае апосталу Пятру ключы ад валадарства нябеснага. І што я пабудую мой касцёл на скале, ты, Пётр, ты скала, і вароты пекла яго не перамогуць. І да сёння мы бачым Хрыстовы касцёл, царква на скале праўды, веры і любові Бога і бліжняга. Фундамент. І мы назіраем ужо в трэцім тысячагоддзі праўдзівасць слова Збавіцеля. Сёння Збавіцель. Уваходзіць не толькі ў Іерусалім урачыста, як 2000 гадоў таму назад. Езус уваходзіць урачыста сёння і праз тыдзень праваслаўнай царкве ва ўсе святыні мира. Вербачкі, спевы і народ. На ўсіх кантынентах, святынях, касцёлах, капліцах, цэрквах, катедрах, базыліках. Паглядзіце, уся зямля сёння ў вербачках, квітнеючая нядзеля пальмовая. Зямны шар увесь у кветках. Паглядзіце, гэта было 2000 гадоў таму назад. І якая сіла Божая да сёння і да канца свету вядзе гэтую справу збаўлення цябе і мяне. Ці ж можна яшчэ сумнявацца ў слове Збавіцеля, калі я буду ўзвышаны па-над зямлёю, я ўсіх прыцягну да сябе, абдыму сваёй любоўю, прабачэннем і благаслаўленнем? І паглядзіце, мы сёння ў Божым храме. Мы дзякуем Богу за гэтую гістарычную падзею, якую разважалі нашыя бацькі, прадзеды, продкі, прашчуры сотнямі гадоў таму. І сёння мы, наша пакаленне, ідзём у гэтай ласцы Божай. Ці ж гэта не знамение цуду? І паглядзіце, з Іерусалімскай працэсіі па ўсім свеце працэсія распасціраецца, воля Божая. Гэта немагчыма зрабіць чалавечай рукою, толькі з вышыняў. І таму нам трэба зразумець, адкрыцца душою і атрымаць, напэўна, бо Гасподзь таму і прысутнічае з намі, каб мы былі лепшыя, каб мы былі заўсёды на Яго міласэрнасць і справядлівасць адкрытыя, бо тады мы будзем шчаслівыя. Нават калі прыходзіцца, да, штодзённа выконваць абавязкі, розныя цяжкасці, праблемы, перажыванні, але душа спявае, на душы лёгка, спакойна. І тады і ў сем'ях сапраўды ёсць з лёгкасцю прабачэнне, паслухмянасць, цярпялівасць і на працы, і на службе. То есть гэта магніт. Хрыстос гэта магніт, які нас асвячае і збаўляе. Таму няхай сёння мы ўжо дакранаемся да велікодных святаў Пасхі гэтай працэсіяй. Ісус, мы зрабілі крок за Табою, прыбыўшы на набажэнства, бяручы ўдзел у працэсіі набажэнстве. Езу, дапамажы нам з Тваім благаслаўленнем ісці далей па жыцці нашым сем'ям, нашым дзецям, внукам. Таму, шаноўныя, няхай гэтая сустрэча з Хрыстом сёння падмацоўвае нас, робіць лепшымі, робіць больш такімі адкрытымі, шчырымі, добрымі, бо гэта наша здароўе духоўнае і фізічнае. Бо мы адчуваем, што не раз свет, злы дух нас хоча прынізіць, унізіць і адасобіць і так далей. Чалавек, ты самы-самы страдалец. Не. Все страдания прыняў Хрыстос. І ў ім сапраўды наша васкрэсенне духоўнае і калісьці, дай Божа, і для неба вечнага, каб мы былі дастойныя гэтай ласкі. Таму прымем, шаноўныя, Пачутае слова, разважанні спакутаў Збавіцеля, і няхай нашыя сэрцы радуюцца, ідучы далей. Яшчэ тыдзень перад намі посту, падрыхтоўкі да сустрэчы з Хрыстом. Езу, падай руку Тваёй міласэрнасці, і каб мы заўсёды былі таксама Тваім народам у веры і любові Бога і бліжняга. Амен. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога святла ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, не створаного, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, і дзеля нас і дзеля нашага збаўлення сышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Духа Святога Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін святы каталіцкі і апостальскі Касцёл. Вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Праз Езуса Хрыста, які нас збавіў сваёю смерцю на крыжы, скіруем да Бога Айца нашыя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб ён быў дзейсным знакам збаўлення для ўсяго свету. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей на кіраўнічых пасадах, каб яны памяталі, што ўлада — гэта служэнне людзям. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто даўно не спавядаўся, каб як найхутчэй яны паядналіся з Богам і Касцёлам. Цябе просім. Нас, Пане. Молімся за церпячых, прыгнечаных і цяжкахворых, каб яны адчулі любоў Хрыста, які нясе крыж разам з імі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы наследавалі пакору Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх хрысціянаў Беларусі, каб не толькі Езус пальмовай нядзелі. Прыйшоў да касцёлаў, цэркваў, працэсіі, але каб прыйшоў да нашых сем'яў, да нашых сэрцаў і там благаславіў нас і нашу далейшую жыццёвую дарогу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых дарагіх памерлых, бацькоў, прадзедаў, якія таксама велічна в святынях сустракалі Езуса пальмовую нядзелю з вербачкамі і шчырымі радаснымі сэрцамі, поўнымі веры, якія цяпер в радасці неба славяць Бога і моляцца за нас, каб мы вытрывалі в Божай любові і, ідучы за Хрыстом Збавіцелем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Цябе, Божа, выслухай нас згодна з Тваёй святой воляй, праз Хрыста, Пана нашага. Нумар 2. Смутны сад аліўны, вобраз мае дзіўны. Моліцца упаўшы, Пану жалю страшны. Стаў яго душу сістра. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане, праз муку Твайго адзінароднага Сына, спашлі нам Тваю літасць, і хоць мы сваімі ўчынкамі не заслужылі Тваёй міласэрнасці, аднак спадзяемся атрымаць яе праз гэтую святую ахвяру. Праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану, Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе дзякавалі. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён вольны ад грахоў, цярпеў за нас, грэшных, і быў несправядліва асуджаны за нашы злачынствы. Сваёю смерцю Ён змыў нашы правіны, а Яго ўваскрэсенне прынесла нам збаўленне. Таму з усімі анёламі мы праслаўляем Цябе, Божа, з радасцю спяваючы. Святы, святы, святы Бог Неба і зямля, Гасанна, Алілуя, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна, Алілуя. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам свету, у першы дзень тыдня, нядзелю, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім Цябе, Божа. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны Целам і Крывёю нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем Успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўзнясенне, чакаючы Яго другога прышэсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным Целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам зробіць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святымі Сымонам Апосталам і Аленаю, слугою Божым Эдвардам Вайніловічам, святымі Беларусі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Божа, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету спакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, святой памяці Андрэя і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Молімся Айцу Нябеснаму, як нас навучыў Езус Хрыстус. Просім Цябе, Божа, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашы, нашаму народу Беларусі. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прышэсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам», просім. Не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Спакой Божы няхай заўсёды будзе з вамі. Так вялікую ўрачыстасць Пальмовай нядзелі, велічнага ўваходу Хрыста ў Іерусалім, перадайце бліжняму і мне знак спакою. Спакой нам усім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Гэта Ягнец Божы, вось той, які бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлённыя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, Цела Хрыста няхай захавае нас на жыццё вечнае. Кроў Хрыста няхай захавае нас на жыццё вечнае. Ойча мой, калі не можа абмінуць мяне гэты келіх, каб мне не піць з яго, няхай жа станецца. Твая святая воля. Спеў з другой старонкі. Пачуй у журбе, дай бачыць праз слёзы цябе. Не цвікі цябе трымай, а мой Плыне воды крыжавалі, а мой Не копье пробило сердце, а мой И я что, до любил меня. Не цвети за ветры, а мой Воды крыжавалі, а мой Не копье пробило сердце, а мой И я что, любил меня. Голгофа, Падаеш Айцу ахвяру любоў, змывае мой грэх Твая кроў. Не цвікі цябе прывялі, а мой Каплі забралі, а мой Не кап'ё сэрца, а мой Яшчэ на драгацэнны любіў мяне. Не цвікі цябе прывялі, а мой Каплі крыжавалі, а мой Кап'ё прабіла сэрца, а мой Яшчэ па-драгацэнне любіў мяне. Галгофа, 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 як згадваю часта той дзень. Галгофы пакутлівы цень. Нясу я пад крыж цяжар маіх він, падняў іх з мяне Божы Сын. Не цвікі цябе прывялі, а мой Каплі крыжавалі, а мой Кап'ё прабіла сэрца, а мой Яшчэ па-драгацэнне любіў мяне. Цябе прывялі, а мой Каплі крыжавалі, а мой Кап'ё сэрца, а мой Яшчэ па-драгацэнне любіў мяне. Галгофа, Галгофа. Молімся. Пане, Ты ўмацаваў нас хлебам нябесным і праз смерць Твайго Сына даў нам надзею на вечнае жыццё, у якое верым. Пакорна Цябе просім, каб праз Яго ўваскрэсенне мы дасягнулі мэты нашага вандравання. Праз Хрыста Пана нашага. Молімся. Схіліце вашы галовы для благаслаўлення. Божа наш Ойча, Зглянь ласкава на сям'ю Тваіх верных, за якую наш Пан Езус Хрыстус без вагання аддаў сябе ў рукі злачынцаў і прыняў крыжовую муку, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў спакоі Хрыста. Малітва аб беатыфікацыі Божага слугі Эдварда Вайніловіча, нашага суайчынніка. Ойча Нябесны, у слаўнай асобе Божага слугі Эдварда Ты адкрываеш нам веліч яго хрысціянскага духу, любові і служэння Богу і бліжнім, што выяўлялася ў яго закліку, поўным пакоры: «Так хацеў Бог». Чэрпаючы сілу ў малітве і сакрамантах, ён заставаўся верным мужам і бацькам сям'і, дзяржаўным дзеячам і будаўніком святыняў. Жывая вера была яго ўнутраным святлом, паходняю дабрыні і справядлівасці да людзей розных веравызнанняў, у якіх заўсёды бачыў брата і сястру, а дзецям-сіротам быў айцом і апекуном. Добры Божа, дай і мне зразумець сваё зямное і хрысціянскае пакліканне. Адкрый сэрца маё на Тваю святую волю, бо толькі тады я змагу зрабіць больш добрага для сваёй душы, сям'і, бацькаўшчыны, хрысціянскага народу і ўсяго чалавецтва. Аб'яві Тваю святую волю праз заступніцтва слугі Твайго Эдварда і выслухай просьбу маю аб ласках аздараўлення, цуду, навяртання, спакоі ў сэрцы, сям'і, народзе, якую ўзношу да Цябе з надзеяй, што ў хуткім часе ён будзе ўключаны ў лік Тваіх святых. Амэн. Святы Арханёле Міхале, міласэрнасць, беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа. Будзь нам абаронаю, князю войска нябеснага, моцаю Божаю, скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амэн. Шчыра я дзякую ўсім вам, сёстры і браты, за ўдзел у набажэнстве і асабліва, што сёння мы распачынаем так Вялікі тыдзень. Дай Божа, каб мы трывалі ў Божай дабрыні і любові. Зараз будзе выстаўленне Найсвяцейшага Сакраманту, песні жальбы спяваем, разважаючы над пакутамі Езуса Хрыста, яшчэ якіх 15 хвілінак, 20 затрымайцеся. Шаноўныя, вашы ахвяраванні сёння на вышэйшую духоўную семінарыю, дзе выхоўваюцца. Нашыя сыны, будучыя святары. Таму шчырае дзякуй вам за гэтыя ахвяры, як і в 11 гадзін, і в 18, сённяшняя нядзеля на гэтыя патрэбы. Таксама хачу папярэдзіць: наступным вялікім тыдні набажэнствы ў нас панядзелак, аўторак вялікі 9 раніцы. Вялікая серада 18 вечарам, пасля обеда. Вялікі чацвер таксама 18 гадзін, бо ў 10 гадзін раніцы в архікатэдры Мінскай збіраюцца ўсе святары архідыяцэзіі на малітву і мшу святую «Хрызма» на чале з мітрапалітам Юзафам. Таму мы все святары будзем мінскай архікатэдры, а вечарам 18 гадзін будзе святая імша тут, менавіта вдзячнасці Богу за ўстанаўленне Найсвяцейшага Сакраманту. І вся гэтая ласка Божая, якую мы дзякуем Богу і за святарства. Таму заахвочваю вас, бярыце ўдзел, чацвер вялікі, пятніца, субота, это велічныя разважанні над менавіта заслугамі Збавіцеля і гэтыя духовныя даброты, якія перададзеныя нам, чалавецтву. Вялікая пятніца, таксама 18 пасля обеда. Шаноўныя, Пан Езус памірае на крыжы, як чулі з чытанняў, разважанняў над пакутамі Збавіцеля, мукі Гасподняй. Езус прагнуў, прасіў піць, але далі яму уксус. Таму Вялікая пятніца, захоўваем сціслы пост, без мяса, без малака. Гэты дзень адзін раз хтосьці якую гарбатку, хлеба скарынку ці які такі постны суп, і дай Божа, вытрывайце, ахвяруем гэта як малітву за перапрашэнне сваё, сваіх правінаў перад Богам, нашых сем'яў, дзяцей, внукаў, родзічаў, братоў і сясцёр. Каб ласка Божая, дзякуючы твайму посту, устрыманні, дайшла такі да іх душаў і сэрцаў. Таму, шаноўныя, гэты пост, які захоўвае весь свет Вялікую пятніцу, свет каталіцкі, свет хрысціянскі, свет, які шануе, любіць і веруе в Езуса Хрыста. Таму далучаймася да ўсіх сонмаў вернікаў на ўсіх кантынентах Вялікую пятніцу посту. Вялікая субота, дзень, в якім таксама, а в Вялікую пятніцу таксама вечарам распачынаецца набажэнства з адарацыі крыжа. Падаем перад крыжам, вшаноўваем святы крыж, на якім завісла, павісла збаўленне свету, Хрыстос на крыжы. І ў пятніцу гэта адзіны дзень, якім няма літургіі, святой імшы, бо сам Збавіцель Вялікую пятніцу, паміраючы на Галгофе на крыжы, гэта крывавая ахвяра, крывавая менавіта за збаўленне свету, літургія. І в гэты дзень все мы кіруем позірк в духу на Галгофу, на жертву Збавіцеля. Таму нідзе ў свеце Вялікую пятніцу няма святой імшы. Гэтую ахвяру выконвае сам Збавіцель. Мы прымаем толькі святую камунію, прычасце і дзякуем Богу за яго ахвяру. І як Вялікі чацвер цямніца, Вялікую пятніцу пераносім сакрамент да гроба Гасподняга, адарацыя. Калі ласка, трываем на гэтай адарацыі і просім Божай ласкі, міласэрнасці. Вялікую суботу. Маем таксама набажэнстве вечарам, але ў 9 вечара, 21 гадзіну. Заахвочваю на гэтае набажэнства, менавіта разважанняў, як і ў пятніцу чытанні, спевы, разважанні, так і ў суботу, каб мы дакраналіся духоўна да гэтых духоўных дабротаў, якія нам выслужыў Ісус Хрыстос на дрэве крыжа. Вялікую суботу з раніцы з 10 гадзіны пасвячэння велікоднай ежы. Кожную гадзіну 10, 11, 12, 13, 4, 15, 16 да вечара. Гадзіну пад'язджаеце, прыходзіце, кіруйце дзяцей меншых з больш дарослымі, кошачак прыгожыць. Прыдбайце кошачкі, каб яны былі у вас на многія гады, каб яны сталіся такой для вашых дзяцей, внукаў рэліквіяй. Это носила моя бабця в касцёл пасвячэнне, маці. І я цяпер несу гэты кошычак. То есть прыдбайце салідненькія, прыгожыя і упрыгожваем кошачкі. Бо раней, да, было трудно. Не было святароў і свенцілі толькі соль, потым ваду разлівалі, самі асвячалі. А цяпер урачыста, прыгожа, а не ў пакетах там па прыёму. І упрыгожваць кошычак велікоднай ежай. Ведаем, што самае галоўнае на велікодным стале — это хлеб Пасха, это соль, вода і кавалачак вяндлінкі. Менавіта ягнец, збаўца наш. І далей таксама яйко, каб можна было, бо сімвал, як кураня прабіваецца знутры, раскалупвае гэты склеп яйка. Так Хрыстос васкрэс. Ніхто яму не адкрываў камень, які жаўнеры прыткнулі да гроба Господняга, а Хрыстос моцаю Божаю адкінуў, адшвырнуў гэты камень. І таксама вось это сімвал яйка велікоднае воскресення Христовага. Это кураня дае прыклад выжываць. Таму дай Боже, каб мы з нашых розных жыццёвых клопатаў, якія нас цэментуюць, каб мы, дзякуючы духу веры, ўсё жа былі тымі пралескамі, тымі кветкамі, той травінкай, якая прабівае асфальт. І асфальт пучыцца ад маленькай травінкі. Моц зярняці, якая сіла. Таму дай Боже, каб мы знаходзілі гэтую ласку заўсёды быць в доме Божым. На набажэнствах, в нядзелі, святы. Это наш пад'ём, это наша моц духоўная і любоў да Бога і бліжняга. Бо Езус да гэтага нас заклікае. Пэўна, і розныя там прыгожванні кошачка. Як я заўсёды кажу, на што сямейны бюджэт дазваляе, падрыхтуйце, асвячаем. Но самае галоўнае, я кажу, хлеб, вяндлінкі кавалачак, соль, яйка, вада. Пасвячаем. І, шаноўныя, таксама дома мы упрыгожваем велікодны стол, пэўна, Пасха, вакол яйкі велікодныя, соль, вада пасвенчаная, і вяндлінкі, і зеляніна, бо ўжо тыдзень памінуў, як я аб'яўляў, што пасеяць у вёсцы жыта, і на цеплым блізка каларыфера, глядзіш, будзе зеляніна на стале велічна. Адраджэнне, всё воскресае з зямлі. Это Божий цуд. Всё прабіваецца да жыцця, да сонца. Так все люди, наши души да сонца Езуса, да сонца душ нашых. Таму, гаспадыні, прыдбайце, і дай Боже, каб это было. І, канешне, пасля рэзурэкцыі. Бо пасля рэзурэкцыя 8 раніцы. Не вечарам, калі прыйдзем дадому, уже можна, ці як пасвенцілі, есці. Не. Пасля Васкрэсення Хрыстовага. Бо далей да Васкрэсення у нас да 8 раніцы, да рэзурэкцыі забавязвае пост. Ладно, субота уже там штосьці з'ешце, але не мяса. Не, бо захавайце чуть-чуть духа хрысціянскасці. І, пэўна, пасля рэзурэкцыі вся сям'я збіраюцца, жагнаюцца, малітва «Ойча наш», і карыстаем яйко, свянцоная соль, вада, перажагналіся, і менавіта кавалачак яйка, солькі пасвенчаны, вяндлінкі, пасхі, і далей ужо чым хата багата. Няхай Бог благаслаўляе. Таму захавайце, шаноўныя, каб это была такая наша сапраўды дастойная структура, якая нас фармуе. І да, я ведаю, як гэта і другім магу параіць. Таму заахвочваю вас да набажэнстваў. І в суботу вечарам маем великое великодное, перед великодной набажэнствы. Запрашаю, придите, принесите с собой свянцоную воду, запалкі, асвячаем, бо будем свенціць огонь перед касцёлам, запалкамі, якімі мы запальваем свечкі дома на алтарыку, ці пасвенчаныя няхай будуць. Приносим свечки с собою, бо будем носить великодную великую свечку, пасхал. Святло Хрыста будем спяваць. І таксама запальваем наши свечечки, будзе обновление хросту, что мы все охрышчаныя. Езу, дзякуем Табе за гэты мандат ваходу да неба. Дай Божа, каб мы толькі былі поўнасцю падрыхтаваныя з ім. І, шаноўныя, з суботы на нядзелю в касцёле маем всеночное бдение, адарацыя. Хто жадаеце, бо менавіта гэта традыцыя ва ўсім свеце, людзі збіраюцца на адарацыі, спевы, малітвы, адарацыі ціхія, так. Пэўна, колькі хто зможа. Цяпер магчымасць маеце прыватныя машыны, можна прыехаць і пасля поўначы, пад раніцу раней, ад'ехаць дадому, адпачыць. То есть, каб гэтая ласка Божая бруіла сярод нас, бо Езус, якому мы аддаем пашану. І, шаноўныя, менавіта в нядзелю велікодную, в 8 раніцы запрашаю на набажэнства, бо урачыстая працэсія, падзяка Богу і гэты уздым духоўны, які сапраўды нас кліча за Христом і менавіта в адкрытасці, дабрыні да бліжняга. Гэта свята, свята жыцця і збаўлення. І, шаноўныя, Вялікую пятніцу адарацыя крыжа, таксама будзе стаяць скарбоначка, дзе ахвяраванне, якія вы будете складаць на гроб Господні Іерусаліме. Цяпер ведаеце, што там таксама неспакойна вайна, і што прыкрыты, закрыты храм гроба Господняга. Смутак. І, шаноўныя, заўсёды, штогод традыцыя ва ўсім свеце ахвяраванні, калі людзі адаруюць крыж, ахвяруюць да скарбонкі на гроб Господні. Так што таксама пасля збіраем, падлічым, перадаем на рукі мітрапаліта Юзафа, шаноўнага, і гэтыя вашы ахвяры перадаюцца на святую зямлю. Так што там таксама наша лепта гроба Господняга. Прыемна сапраўды. Ніхто не кажа, колькі хто павінен ахвяраваць, але нават калі будзе вашая капейчына, там рубель які, то есть там. Так як мы духоўна прыбылі і ахвяруем в святыні гроба Гасподняга. Таму далучайцеся да гэтага. Хто не зможаце быць на гэтай адарацыі, перадайце той грош, каб склалі ў касцёле, і няхай будзе ад вас тая прысутнасць духоўная для гроба Гасподняга. І, шановныя, маем таксама велікодную, ну, далей будзем аб'яўляць, але на Вялікдзень набажэнстве 8, 11 і 18, каб вы ведалі і чыталі, памяталі. Таксама, шановныя, запрашаю да велікоднай споведзі вашых родных і блізкіх. І хто быў у споведзі давно, год, два, тры, пяць, калі ласка, это вялікая, вялікая ласка Божая. Потым мы просім ласкі Божай, бо да нас праз 2 тыдні, так, 2 тыдні, 11 красавіка, прыбудзе на гэтае месца ікона «Ісус, давяраю Табе» з Іерусаліма, якая цяпер Маладзечна і будзе перададзена нам, нашу святыню. Эта ікона напісана ў манастыры, намоленая ў манастыры в Іерусалімском. І яна будзе перад намі тут зіхацець ласкамі Божымі. Таму заахвочваю вас да малітвы, бо каб мы падрыхтаваліся, мы гэтую ікону будзем сустракаць пры въездзе з Мінска. Да, адсюль. Въездзе з Мінска за кругам адразу на прыпынку. І адтуль абраз тратуарам, ходнікам будзем урачыста ісці працэсіяй да касцёла. Так што там збіраемся 11:30 на прыпынку пасля кругу тут ад горада. Пад'язджае аўтобус, падвозіць ікону, прымаем і ўсе ўрачыста ідзём да святыні. Будзе прысутнічаць біскуп. Я быў на аўдыенцыі шаноўнага епіскапа Амвросія Барысаўскага і Мар'янагорскага. Мы паразмаўлялі, і пэўна, у нашых братоў і сясцёр праваслаўных Вялікая субота. Разумеем павагу і што набажэнствы, але владыка з вялікай радасцю прыняў Амвросій запрашэнне, не зможа, если ён, прынамсі прадстаўнік ад яго будзе прысутнічаць. Таму, шаноўныя, заахвочваю вас 11 красавіка, субота, 11:30, на прыпынку перад кругам, там збіраемся на сустрэчу абраза і ў працэсіі ідзём да святыні. Будзе таксама з Мінска біскуп, і глядзіш, мы будзем дзякаваць Богу за гэтую святыню Іерусалімскую. Таму заахвочваю вас да гэтага удзелу, менавіта, бо гэта ўрачыстасць, як сказаць, всёй нашай парафіі і, як было сказано прадстаўнікамі дзяржаўнай улады, нашага горада. Бо такія добрыя духоўныя справы, няхай яны асвячаюць наш горад, наш народ в горадзе, людзей і всю нашу Беларусь. Таму яднаймася на малітве. І цяпер выстаўленне Найсвяцейшага Сакраманту, песні жальбы. Будзь заўсёды Богом. Спявайце, сэрцы напаўняйце, сэрцы напаўняйце, Отчэ наш, адкрыйце, дайце рукі слёз напіцца, дайце рукі слёз напіцца. Нават сонца месяцовы, сумна свецяць нівы ўгору, сумна свецяць нівы ўгору. З неба плача анёл, помілуй у час скоры, помілуй у час скоры. Лічацца са страху сталі, мёртвыя з магіл паўсталі, мёртвыя з магіл паўсталі. Печальку сваю здымалі, цэлы свет не выканае, цэлы свет не выканае. Хрыстос не выканае. Маўчы вострым болем рана, маўчы вострым болем рана. Хаця ласкай сілай Пана, знішчы зло сэрц нашых Пане, знішчы зло сэрц нашых Пане. Узрабі благая, змый яго з вайны, змый яго з вайны. Я справіць іх паўстану, я справіць іх паўстану. У гэтай апошняй частцы будзем разважаць аб тым, што Пан Езус выцерпеў ад хвіліны ўкаранавання ажно да цяжкага скону на крыжы. Усе цярпенні, кпіны і крыўды, якія Ён зносіў, ахвяруем за грэшнікаў, каб Збаўца абудзіў іхнія заблуканыя сэрцы і натхніў іх да пакаяння і жыцця ў праўдзе. А таксама будзем маліцца за ўсе душы, якія церпяць у чыстцы, каб літасцівы Езус пагасіў сваёй крывёю агонь іхніх мукаў. Будзем таксама прасіць Пана, каб Ён і нам у хвіліну нашай смерці даў ласку скрухі за грахі і дапамог вытрываць у надзеі да апошняй хвіліны жыцця на гэтым свеце. Жорсткае сэрца яшчэ не плача, ці шукаў Пана, страшных не бачыш. Езу той любы, з крывёй сякае, сіл больш не мае. Правіны, змілуйся за іх, жалься над намі. Езу, на судзе ў Пілата, з ліхадзеямі быў параўнаны. Езу, на Галгоце жахлівай, Ты смерць прыняў праз укрыжаванне. Езу, з крыжам цяжкім ішоў ты, нёс на гару ўсіх грахоў дараванне. Езу, да крыжа на Галгоце, быў ты прыбіты тупымі цвікамі. Езу, са злачынцамі разам, ты прынародна быў пакараны. Езу, кпіны з дзікім жаўнерам, узмацнялі, пяклі твае раны. Езу, мілы Пане, Езу, на крыжы літасціва, злодзею ласку ты даў паяднання. Езу, мілы Пане, Езу, процет з жоўцю змяшаны, далі табе піць у хвіліну канання. Езу, мілы Пане, Езу, знёс маўкліва пакуты, каты не чулі твайго наракання. Езу, мілы Пане, Езу, з крыжа вучнямі зняты, у грабніцы ты быў пахаваны. Езу, мілы Пане, хвала пашана, Божаму Пану, смерці знявагі, смерці знявагі. Бліжні мой любы Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраманце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так шаноўваць святыя таямніцы. Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. Дарагія браты і сёстры, ад пачатку Вялікага посту мы рыхтавалі наша сэрца да гэтага дня. Праз пакаянне і ўчынкі хрысціянскай міласэрнасці. Сёння мы сабраліся разам, каб з усім Касцёлам распачаць святкаванне пасхальнай таямніцы Езуса Хрыста, дзеля спаўнення якой Ён увайшоў у свой горад Ерусалім, каб там памерці і ўваскрэснуць. Згадваючы гэты збаўчы ўваход, з вераю і адданасцю пойдзем і мы за Госпадам, каб, беручы ўдзел у Яго крыжовай таямніцы, стаць удзельнікамі ўваскрэсення і жыцця вечнага. Поднимите вербочки вверх, будем освящать. Молимся. Всемогутны вечны Божа, освяти гэтыя галінкі Тваім благаслаўленнем, каб з радасцю, ідучы за Хрыстом, Валадаром, мы маглі праз Яго прыйсці да вечнага Іерусаліма. І ўмацуй веру тых, хто на Цябе спадзяецца. Выслухай нашы просьбы, каб з пальмамі ў руках, вітаючы сёння Хрыста Пераможцу, у лучнасці з Ім мы прыносілі Табе плён добрых учынкаў, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Так, трымайце ў маўчанні, асвячаем гэтыя пальмы вернасці. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Калі наблізілася да Ерусалімы і прыйшлі ў Бетфагію да гары Аліўнай, тады Езус паслаў двух вучняў, кажучы ім: «Ідзіце ў вёску, што перад вамі, і адразу знойдзеце прывязаную асліцу і асляня з ёю. Адвяжыце і прывядзіце да мяне. І калі вам хто скажа што-небудзь, адкажыце, што яны патрэбны Пану, і зараз жа адашле іх». І сталася гэта, каб збылося сказанае прарокам, які кажа: «Скажыце дачцы Сіёна: Вось Кароль твой ідзе да цябе, лагодны, седзячы на асліцы і на асляняці, сыне пад'ярэмнай. Вучні пайшлі і зрабілі так, як загадаў ім Езус. Прывялі асліцу і асляня, паклалі на іх сваё адзенне, і ён сеў на яго. Мноства людзей слала сваё адзенне на дарозе, а іншыя зразалі галінкі з дрэваў і слалі на дарозе. І натоўпы, якія ішлі спераду і следам за ім, усклікалі: «Асанна сыну Давіда! Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана, Асанна на вышынях!» І калі ён увайшоў у Ерусалім, зрушыўся ўвесь горад, і пыталіся: «Хто гэта?» А народ адказваў: «Гэта прарок Езус з Назарэту Галілейскага». Гэта слова Пана. За 6 дзён перад урачыстасцю Пасхі, калі Пан уваходзіў у Ерусалім, дзеці выйшлі яму насустрач з галінкамі пальмаў і голасна ўсклікалі: «Асанна на вышынях! Благаслаўлёны Ты, Пане, што прыносіш нам міласэрнасць. Узніміце вярхі вашы, брамы, падыміцеся, адвечныя вароты, каб мог увайсці Валадар хвалы. Хто ж гэты Валадар хвалы? Пан магуццяў, Ён Валадар хвалы. Асанна на вышынях! Благаслаўлёны Ты, Пане, што прыносіш нам міласэрнасць». Працэсія, спеў. Калі ласка. Айца адзін. Гасанна, Айца адзін. Сана, Сана, Айца адзін. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты зрабіў, што наш Збаўца прыняў цела і памёр на крыжы, каб даць чалавечаму роду ўзор пакоры. Ласкава дапамажы нам наследаваць Яго прыклад у цярпенні і заслужыць удзел у Яго ўваскрасенні, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Пан Бог даў мне мову мудрых, каб я ведаў, як словам падтрымаць знясіленага. Кожную раніцу Пан будзіць мяне, абуджае слых мой, каб я слухаў яго як вучань. Пан Бог адкрыў вуха маё, і я не запярэчыў, не адступіў назад. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е, і шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю. Аблічча свайго я не адвярнуў ад зняваг і аплявання. Пан Бог дапамагае мне, таму я не буду асаромлены. Таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Гэта Слова Божае. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Філіпянаў. Езус Хрыстус, будучы ў постаці Бога, не палічыў патрэбным быць нараўні з Богам, але выракся самога сябе, прыняўшы постаць слугі, прыпадобніўшыся да людзей. І з выгляду стаўшы як чалавек, прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя панад усялякае імя, каб на імя Езуса схілялася кожнае калена стварэнняў нябесных, зямных і падземных, і каб кожны язык вызнаваў, што Панам ёсць Езус Хрыстус, дзеля хвалы Бога Айца. Гэта Слова Божае. Чытанне над разважаннямі мукі Пана нашага Езуса Хрыста паводле Мацвея. Пілат дапытвае Езуса. У той час прывялі Езуса да намесніка. І спытаўся у яго намеснік. Езус сказаў яму. Ты кажаш. І калі абвінавачвалі яго першасвятары і старэйшыны, ён нічога не адказаў. Тады кажа яму Пілат. І ён ні на адно слова не адказваў яму. Таму намеснік вельмі дзівіўся. На свята намеснік меў звычай адпускаць паводле жадання народу аднаго вязня. Быў тады ў іх адзін вязень, званы Бараба. І вось, калі яны сабраліся, сказаў ім Пілат. Бо ведаў, што ад зайздрасці выдалі яго. А калі ён засядаў у судзе, жонка ягоная паслала сказаць яму. Але першасвятары і старэйшыны падбухторылі народ, каб прасілі за Барабу, а Езуса аддалі на смерць. Адказваючы, намеснік сказаў ім. Яны сказалі, кажа ім Пілат. Кажуць усе. Ён жа сказаў. Але яны яшчэ мацней крычалі. Пілат, убачыўшы, што нічога не дапамагае, а хваляванне ўзрастае, узяў ваду і абмыў рукі перад людзьмі, кажучы. І ўвесь народ Адказаў: І адпусціў ім Барабу, а Езуса пасля бичавання аддаў на укрыжаванне. Тады жаўнеры намесніка, завёўшы Езуса ў прыторыю, сабралі каля яго цэлую кагорту, распранулі яго і накінулі на яго чырвоны плашч, сплялі вянок з церня і ўсклалі яму на галаву і далі яму ў правую руку трысціну. Становячыся перад ім на калені, насміхаліся з яго, кажучы, і плявалі на яго, бралі трысціну і білі яго па галаве. А калі высмеялі, знялі з яго плашч і апранулі ў адзенне ягонае і павялі яго на укрыжаванне. Выходзячы, яны сустрэлі аднаго кірынейца па імені Сымон, якога прымусілі несці крыж Езуса. Калі прыйшлі на месца, называнае Галгота, што азначае месца чэрапа, далі яму выпіць віна, змешанага з жоўцю. Ён пакаштаваў, але не хацеў піць. Тыя, хто укрыжаваў яго, падзялілі ягоную вопратку, кідаючы жэрабе, і, седзячы, пільнавалі яго там. І змясцілі над галавой ягонай надпіс з віной ягонай: «Гэта Езус, кароль юдэйскі». Тады укрыжавалі з ім двух злачынцаў, аднаго з правага, а другога з левага боку. Тыя, хто праходзіў міма, зневажалі яго, ківаючы галовамі і кажучы: Таксама і першасвятары з кніжнікамі і старэйшынамі насміхаліся і казалі: Таксама і злачынцы, укрыжаваныя з ім, зневажалі яго. Ад 6-й гадзіны цемра настала па ўсёй зямлі да гадзіны 9-й. А каля гадзіны 9-й усклікнуў Езус моцным голасам, кажучы: Эллі, Эллі, лема сабахтани. Што азначае: Божа мой, чаму ты мяне пакінуў? Некаторыя з тых, хто стаяў там, чуючы гэта, казалі. І адразу пабег адзін з іх, узяў губку, намачыў яе ў воцат, насадзіў на трысціну і даў яму піць. А другія казалі: А Езус зноў ускрыкнуў моцным голасам і сканаў. Венчиваем. І вось заслона ў святыні разарвалася надвое зверху аж да нізу, і зямля затрэслася, і скалы раскалоліся, і магілы адкрыліся, і многія целы памерлых святых уваскрэслі. І выйшлі з магілаў пасля ягонага уваскрасення, і ўвайшлі ў святы горад і паказаліся многім. А сотнік і тыя, хто вартаваў з ім Езуса, убачыўшы землятрус і ўсё, што сталася, вельмі спалохаліся і сказалі: Гэта слова Пана. Слухаючы словы прамукі Збавіцеля, мы адчулі гэтую блізкасць Божай ласкі, міласэрнасці і прабачэння. Такая была воля Божая, каб была складзена гэтая акрывавая ахвяра на Галгофе, на крыжы ад Сына Божага. І сёння, шаноўныя, мы разумеем і бачым, якою цаною мы адкуплены, бо в духу разважылі, прайшлі крыжовы шлях крывёю Найсвяцейшага Сына Божага Езуса Хрыста. І калі мы яшчэ не былі народжаныя, замнога раней ужо ласка Божая бачыла нас і да канца свету пакаленні. І як чытаем, чуем в імшы святой, што кроў, якая будзе пралітая за многіх, многіх, но не всіх. Тут трэба нам, да, падключаць добрую волю і веру. Божа, прымі нас в Тваё валадарства, каб мы, дзякуючы малітве, добрым учынкам, чалавечнасці, хрысціянскасці, каб мы такі, Божа, былі Тваёй духоўнай сям'і. І таму перад намі жыццёвая дарога. Мы крочым, ідзём, розныя нашы взлёты і падзенні, добрыя ўчынкі і не раз кепскія словы, думкі, паводзіны, ляніцтва. І тут удзельнічае ласка Божая ў святой споведзі, дапамога, каб мы былі заўсёды дастойныя Божай любові. І сёння не толькі бачым урачысты ўезд Езуса ў Іерусалім, але на працягу тысячагоддзяў здавалася б, што гэта павінна было згаснуць. Але сёння мы бачым, што урачысты ўваход Езуса да святыні ва ўсім свеце, і ў Барысаве в нас, і наступнай нядзелі ў нашых братоў і сясцёр праваслаўных. Вербная пальмовая нядзеля, урачысты ўваход Езуса ў Іерусалім і ва ўсе святыні свету. Паглядзіце, як велічна, калі ласка Божая жыве і дзейнічае, ажыўляе і збаўляе. Як нашыя бацькі, продкі, прашчуры, якія таксама ў гэтыя дні ішлі ў святыні з пальмамі, вербачкамі, і як славілі Бога, як сёння выглядае зямны шар, сколькі людзі ідуць, едуць у святыні на ўсіх кантынентах. Это квітнеючая нядзеля, цветущая нядзеля. Таму дай Божа, каб і нашы сэрцы былі напоўненыя той радасцю, той любоўю Бога, якую мы пераліваем, перадаём бліжнім нашай цярплівасцю, дабрынёю і ўзаемным прабачэннем. І дай Божа, каб Езус не толькі які праз тысячагоддзі сёння прыходзіць ва ўсе святыні свету, але дай Божа, каб урачысты ўваход Езуса быў і ў нашыя сем'і. Таму вы гэтыя вербачкі прыйсце дамоў. Няхай яны вам напамінаюць пра сённяшняе свята, пра веліч Хрыстовай прысутнасці. І дай Божа, каб Езус прыходзіў да нашых сэрцаў праз святую камунію, прычасце, малітву, веру, добрыя ўчынкі. Вось веліч пальмовай нядзелі. І паглядзіце, як в духу за Езусам ідуць сотні мільёнаў, 1 300 000 000 адных каталікоў в свеце. Езу, прымі і наша ўшанаванне нашага горада, нашай мясціны, нашай бацькаўшчыны, што і мы далучаемся да гэтых сонмаў, праслаўляючых Езуса людзей, каб і мы атрымлівалі Божае благаслаўленне. Таму, шаноўныя, прыміце да сэрца словы пра пакуты Збавіцеля, якія мы толькі што пачулі, як Езус прымае ў пакоры, каб нас узвысіць, прыпадняць, уславіць і збавіць. Божа, дзякуем Табе, і няхай Тваё святое імя свяціцца на нашай зямлі. Амен. Верую ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Верую ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Верую ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі Касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Праз Езуса Хрыста, які нас збавіў сваёю смерцю на крыжы, скіруем да Бога Айца нашыя просьбы. Просім за святы Касцёл, каб заўсёды быў верны свайму пастыру. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім, адары патрэбнымі сіламі і здароўем святара Уладзіслава. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім за памерлых, каб у доме Айца маглі радавацца вечнаму прабыванню з Богам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім за нас саміх, каб заўсёды з любоўю думалі. і гаварылі пра тых, хто побач з намі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім, адары мудрасцю нашу моладзь і дапамажы ёй зрабіць годны выбар у сваім жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім, адары ўсіх супакоем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Цябе, Божа, выслухай нас згодна з Тваёй святой воляй, праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Поклонились и ушли. Начинку дай, гостей нема. Благословленный Ты, Боже, Отца Первого. Благословленный Ты, Пане Боже, Иисусе, Благословленный Ты, Боже, теперь и навеки. Прими нас, Господи, які стоїмо перед Тобою. Обними меня. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. На праслаўленне і хвалу Твайго, таксама на карысць нам. Пане, праз муку Твайго адзінароднага Сына, спашлі нам Тваю літасць. І хоць мы сваімі ўчынкамі не заслужылі Тваёй міласэрнасці, аднак спадзяемся атрымаць яе праз гэтую святую ахвяру. Праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану, Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе дзякавалі, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён вольны ад грахоў, цярпеў за нас, грэшных, і быў несправядліва асуджаны за нашыя злачынствы. Сваёю смерцю Ён змыў нашыя правіны, а Яго ўваскрэсенне прынесла нам збаўленне. Таму з усімі анёламі. Мы праслаўляем Цябе, Божа, з радасцю спяваючы. Неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам свету, у першы дзень тыдня, нядзелю, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім Цябе, Божа: асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны Целам і Крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Божа, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўзнясенне, чакаючы Яго другога прышэсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Зглянь, просім, на дар Твайго Касцёла, прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным Целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам зробіць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, святымі Сымонам Апосталам і Аленаю, слугою Божым Эдвардам Вайніловічам, святымі Беларусі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Божа, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету спакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам і ўсімі біскупамі, усім духавенствам, усім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся Айцу Нябеснаму, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш. Небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, і мы адпускаем вінаватым нашым. Не ўводзь нас у спакусу. Просім Цябе, Божа, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашы, нашаму народу Беларусі. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прышэсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам», просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Спакой Божы няхай заўсёды будзе з вамі. Так вялікую ўрачыстасць перадайце бліжняму і мне знак спакою. Спакой нам усім. Гэта Ягнец Божы, вось той, які бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлённыя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане. Цела Хрыста няхай захавае нас на жыццё вечнае. Кроў Хрыста няхай захавае нас на жыццё вечнае. Ойча мой, калі не можа абмінуць мяне гэты келіх, каб мне не піць з яго, няхай жа станецца Твая воля. Крыжа ахвяру, Ты свет грешны збавіў. Христе, славим мы Тебя. Молімся. Пане, Ты ўмацаваў нас хлебам нябесным і праз смерць Твайго Сына даў нам надзею на вечнае жыццё, у якое верым. Пакорна Цябе просім, каб праз Яго ўваскрэсенне мы дасягнулі мэты нашага вандравання. Праз Хрыста Пана нашага. Молімся. Схіліце вашы галовы для благаслаўлення. Божа наш Ойча, зглянь ласкава на сям'ю Тваіх верных, за якую наш Пан Езус Хрыстус без вагання аддаў сябе ў рукі злачынцаў і прыняў крыжовую муку, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў спакоі Хрыста. Малітва аб беатыфікацыі Божага слугі Эдварда Вайніловіча, нашага суайчынніка. Ойча Нябесны, Славнай асобе Божага слугі Эдварда Ты адкрываеш нам веліч хрысціянскага духу, любові і служэння Богу і бліжнім, што выяўлялася ў яго закліку, поўным пакоры: «Так хацеў Бог». Чэрпаючы сілу ў малітве і сакрамантах, ён заставаўся верным мужам і бацькам сям'і, дзяржаўным дзеячам і будаўніком святыняў. Жывая вера была яго ўнутраным святлом, паходняю дабрыні і справядлівасці да людзей розных веравызнанняў, у якіх заўсёды бачыў брата і сястру, а дзецям-сіротам быў айцом і апекуном. Добры Божа, дай і мне зразумець сваё зямное і хрысціянскае пакліканне. Адкрый сэрца маё на Тваю святую волю, бо толькі тады я змагу зрабіць больш добрага для сваёй душы, сям'і, бацькаўшчыны, хрысціянскага народу і ўсяго чалавецтва. Аб'яві Тваю святую волю праз заступніцтва слугі Твайго Эдварда і выслухай просьбу маю аб ласках цуду, аздараўлення, навяртання, спакою ў сэрцы, сям'і, народзе, якую ўзношу да Цябе з надзеяй, што ў хуткім часе ён будзе ўключаны ў лік Тваіх святых. Амэн. Святы Арханёле Міхале, і пастах злога духа, нам абаронай, князю войска нябеснага, моцаю Божай, кінь у пекла сатану, іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амэн. Шчыра я дзякую вам за ўдзел пачатку Вялікага тыдня, Пальмовай нядзелі. Няхай добры Бог узнагародзіць. І дзякую вам за ахвяраванні, якія вы склалі, бо гэта на семінарыю. Пальмовая нядзеля, штогод мы памятаем, ахвяруем. Бо і студэнты, клерыкі моляцца за ахвярадаўцаў. Так што мы даем які грош, а за нас моляцца нашы сыны, якія ў семінарыі, а за нашы сем'і. Таму дзякую вам і ад імя ўсіх клерыкаў і выкладчыкаў, выхавацеляў. Шаноўныя, перад намі Вялікі тыдзень. Внимательно паслухайце расклад і менавіта нашы абавязкі. Вялікі панядзелак і аўторак набажэнствы ў 9 гадзін раніцы. Запрашаю на набажэнствы. Вялікая серада, 18 гадзін. І чацвер, і пятніца, і субота вечарам толькі набажэнствы. Вялікі чацвер – гэта менавіта дзень, якім устаноўлены Найсвяцейшы Сакрамант і святарства. З раніцы ў архікатэдры Мінскай в 10 гадзін набажэнства хрызма. Усе святары дыяцэзіі, архідыяцэзіі на чале з мітрапалітам служым на хвалу Божую ў катэдральным касцёле. А вечарам 18 гадзін запрашаю на набажэнствы, каб мы таксама дзякавалі Богу за дар Эўхарыстыі, прычасця святога і святарства. Таму Вялікі чацвер пасля набажэнства ўжо Найсвяцейшы Сакрамант пераносім да цямніцы. Распачынаюцца дні. Трыдуум пасхальных. І перад намі Вялікая Пятніца. Пятніцу Вялікую няма святой Імшы, бо святая Імша бескровная, найсвяцейшая. А ў Вялікую Пятніцу мы ўсе молімся, наш духоўны позірк на Галгофу, на крыж, дзе адбылася крывавая ахвяра Збавіцеля за збаўленне свету. Таму адзіная ахвяра – гэта Галгофа, пятніцу. І менавіта вечарам пятніцу адарацыя Святога Крыжа, распачынаем набажэнства. Каля крыжа будуць стаяць скарбоначкі, дзе ахвяраванні, якія мы перадаем на рукі мітрапаліта Юзафа, а ён на святую зямлю, на утрыманне гроба Гасподняга. Так што таксама там Пятніцу Вялікую, калі мы складзем тую ахвяру, нашу лепту, яна будзе ў Ерусаліме. Яна будзе для гроба Гасподняга на патрэбы. А за нас там будзе малітва і за нашы сем'і. Таму заахвочваю вас, няхай шырэй будзе малітва за вас, за сем'і, менавіта, калі мы ахвяруем, наколькі магчыма, на гэтую святую мэту. І, шановныя, Вялікую Пятніцу маем набажэнствы, запрашаю, чытанні, разважанні пра пакуты Езуса. Прыходзьце на гэтыя набажэнствы вялікі кожны дзень, але асабліва Вялікі Чацвер, пятніца, субота і Пасха. І менавіта Вялікую Пятніцу маем ужо сціслы шчыры пост, без мяса, без малака. Адзін раз там гарбатку выпіць ці які суп постны, скарынка хлеба. Таму захавайце пост, бо Збавіцель, як чулі з мукаў Езуса, якому давалі замест капелькі вады уксус. То есть Езус не меў ні на крок нігдзе ніякай літасці, пашчады. Поўнасцю ахвяраваўся да канца за тваё і маё збаўленне. Таму і мы ахвяруем пост. Пане Езу, не заўсёды можа наша малітва выслухана. Прымі і наш учынак, стрыманні, пост. Няхай Бог прыме і выслухае. Шановныя, Вялікая Субота, да ў пятніцу пераносім Найсвяцейшы Сакрамант з цямніцы да гроба Гасподняга і кароткая адарацыя. Вялікая Субота – дзень цішы. Цела Хрыста, Хрыстос, Яго цела спачывае пахавальні. Таму гэты дзень такі цішыні і сапраўды развагі. Але Вялікую Суботу свенцім свянцонае, распачынаючы з 10 гадзіны, кожную гадзіну, 10, 11, 12, 13 і так далей, да 16 ці 17 гадзіны. Заахвочваю вас, субота таксама забавязвае пост. Есть можна, але не мяса, не мясныя ежы. І Вялікую Суботу гаспадыні рыхтуеце да пасвячэння велікодную ежу, падрыхтуйце кошычкі прыгожыя, можа, маеце, слава Богу. Каб гэтыя кошычкі былі рэліквіяй вашай з пакалення ў пакаленне. Бо это для велікодных страў, это менавіта для касцёла, каб это перадавалася дзецям і внукам. Памятка. Нашыя бабусі так ішлі з кошычком да пасвячэння, і мы таксама, нашыя маці. Таму велікодная ежа, самае галоўнае – хлеб, кавалачак, пасха, яйко, соль, вада. І, канешне, кавалачак вяндліны. Вяндліна – это ягнец велікодны, яйка – сімвал воскресення, бо куранятка з яйка прабіваецца. Як таксама зеляніна на стале, пасеяны ўжо ў мінулым тыдні, авёс ці жыта зелянее, як кожная расліна з зямлі падымаецца да сонца. Воскрешение. Зярнята. Так і мы веруем. Наша цела так будзе складзена да святой зямлі, але душа да Бога. І менавіта асвячаем этую велікодную ежу і прыходзім, ладкуем прыгожа стол, пасха, яйкі, свянцоная вада, соль, вяндлінка і пост. В гэты дзень мы не маем права свянцонае есть, хоць пасвенчанай. Але толькі пасля рэзурэкцыі, 8 раніцы в нядзелю, пасля святой імшы дома збіраюцца все, молімся «Ойча наш», жэгнаемся свянцонай вадою і першым, што гэта свянцонага яйка скаштаваць з солькаю, вяндлінкі кавалачак, пасхі хлеба кавалачак. І далей все, што падрыхтавана паводле рэсурсаў бюджэту той ці іншай сям'і. Таму захавайце, шаноўныя, гэтую традыцыю нашых бацькоў і прадзедаў. І менавіта на Вялікдзень таксама віншуем взаемна адзін другіх і молімся, просім ласкі Божай. Вялікую суботу вечарам перад касцёлам пасвячэнне агню 21 гадзіну і урачыстая свеча пасхал, якую вносім святло Хрыста. Прыносім в Вялікую суботу свечкі з сабою, запалім іх, аднаўленне хросту. Падзяка Богу за святы хрост. І таксама людзі асвячаюць каля агню там запалкі, каб дома мець запалкі пасвенчаныя для запаліць свечачку, калі моліцеся, свеча на алтарыку. І, шаноўныя, з Вялікай суботы на Вялікдзень ноч адарацыя, на працягу ўсёй ночы, малітвы, праслаўленне Езуса і перапрашэнні. Хто жадаеце, калі ласка. І не толькі з вечара, хто ўжо ёсць. Хтось можаце прыехаць машынай ноччу, пад раніцу, і рэзурэкцыя в 8 раніцы. Запрашаю на набажэнства. Далей урачыстая імша в 11 і в 18 гадзін. Няхай добры Бог благаслаўляе нам гэтымі велікоднымі святамі. І, шаноўныя, вельмі заахвочваю вашых блізкіх і родных да велікоднай споведзі, каб прыйшлі, прыязджайце, дапамагайце, каб маглі захаваць сапраўды гэтую ласку Божую і ў сваіх сэрцах. І апошняе, да нас прыбывае абраз, які выкананы в Іерусаліме на святой зямлі, прабываў в манастыры, «Ісус, давяраю Табе», які будзе тут памешчаны. 11 красавіка, субота, 11:30, перад кругам, як ехаць з Мінска, адна з перад кругам на прыпынку. Там збіраемся 11:30 11 красавіка. Аўтобус прывозіць абраз, бярэм і ўрачыстай працэсіяй па тратуары, ходніку ідзём в святыню. Заахвочваю вас, плануйце, каб вы змаглі взяць удзел в гэтым велічным набажэнстве, гэтай намолены абраз, ікона намоленая, няхай будзе для нас абаронаю і ласкай Божаю. Прыбудзе да нас біскуп, я размаўляў таксама з нашым. Владыкам Барысаўскага і Мар'янагорскім, які дае, благаслаўляе, падтрымлівае. І так як Вялікая Субота, праваслаўных, конечно, это набажэнстве, але калі не зможа сам, скіруе да нас прадстаўніка, каб можна было менавіта яднацца разам і з усімі праваслаўнымі на чале з біскупам Амвросіем. Таму заахвочваю вас, шаноўныя, да гэтай такой святой падзеі, як і сказано было прадстаўнікамі нашага горада, што гэтая падзея таксама ласка Божая для ўсяго горада, жыхароў, Божа благаславі. Таму скарыстайце з гэтай нагоды, прыбудзьце, і няхай радасць велікодная перадаецца ўсім нам, всяму нашаму народу. Шчырае дзякуй вам за ўдзел у набажэнстве. Зараз будзе выстаўленне Найсвяцейшага Сакраманту, адарацыя да вечара, да 18 гадзіны. Хвала Езусу Хрысту! Святы Божа. Хай будзе Бог праслаўлены. Хай славіцца імя Яго святое. Хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны. Хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова. Хай будзе праслаўлена Найсвяцейшае Сэрца Езуса. Хай будзе праслаўлена найдаражэйшая кроў Езуса. Хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус Найсвяцейшым Сакраманце. Хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель. Хай Хай будзе ўшанавана Найсвяцейшая Панна Марыя. Хай будзе ўшанаванае святое беззаганнае зачацце. Хай будзе ўшанавана поўнае хвалы яе в неба ўзяцце. Хай будзе ўшанавана імя Марыі Панны і Маці. Хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік. Хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Твой Христос упокои. Стоишь ты, тихо стоишь, моя милая, вельми болюча, слово умирания. Стацыя першая. Езус асуджаны на смерць. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Мой Збавіцель несправядліва асуджаны на смерць. Прымае гэта з вялікай пакорай. За бязмежнай любові да нас, да нашых дзяцей, да ўсяго людскога роду. Езу, Збавіцель мой, прабач маю пыху, навучы згаджацца з воляй Божай. Навучы любіць маіх дзяцей так моцна, каб іх слабасці, падзенні былі як кроплі ў моры маёй любові. За наша непрызнанне віны і скідванне адказнасці на іншых даруй нам, Езу. Ойча наш, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. До крыжа твоего дотронуся, и тихо пойду за тобою. Христос упокои. Цяжкі крыж гэты на свае плечы. Яго бярэш ты. Стацыя другая. Езус бярэ крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў ты. Езу, Ты ўзяў крыж на свае святыя плечы. Крыж цяжкі. Гэта мае цяжкія грахі. Прабач за парушаныя Божыя запаведзі, за грахі нашых дзяцей, калі яны знаходзяцца ў залежнасцях, парушаюць запаведзі. Тады крыж маці здаецца непад'ёмным. Але дапамажы заўсёды памятаць, што калі я з табою, а ты ўва мне, крыж мае сэнс. Дзякую, што не пагардзіў мною, а ўсклаў усё на свае плечы, каб мне было лягчэй. За тое, што мы нядбайна робім знак крыжа, за непавагу да яго, даруй нам, Езу. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Да крыжа твайго дакрануся, і ціха пайду за табою. Граху супакоіць. Грышы дзіцяшаць. Толькі людзей тут. Ці дапаможа, што пры падзенні. Стацыя трэцяя. Езус падае першы раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў ты. Крыж такі цяжкі, што Езус падае. Падае знясілены грахамі. Мае грахі маюць вагу. Можа, каб не яны, то Езус не ўпаў бы. Дарагі Езу, дапамажы нам, маці, малітвай падымаць сваіх дзяцей з розных упадкаў, хвароб. Дай нам моцную веру, надзею, любоў, каб падымацца і несці разам з табою свой крыж. За злыя думкі, жадання, адпомсціць і любую варожасць даруй нам, Езу. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і ў хвіліну. Амэн. Цябе, мой Езусе, да крыжа Твайго дакрануся, і ціха пайду за Табою. Граху супакоіць. Блізка заўсёды. Верна мне маці, сэрцам гатова аддаць дзіцяці. Стацыя чацвёртая. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў. На крыжовым шляху Езуса стаіць яго святая маці. Яна раздзяляе прыгнечанасць, боль, самоту свайго сына. Сын Божы церпіць, бо прыняў цела чалавека. Маці терпіць разам з ім. Яна не ўпала ў роспач. Найсвяцейшая Панна Марыя, навучы нас быць цярпелівымі, навучы шукаць збаўленчай ласкі ў лучнасці з Табою і Тваім Сынам, калі нашы дзеці хворыя альбо знаходзяцца ў складаных абставінах ці калі папалі ў залежнасць. За ўсё крыўдныя словы, нежаданне дапамагаць і непаслухмянасць бацькам даруй нам, Езу. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Цябе, мой Езусе, да крыжа Твайго дакрануся, і ціха пайду за Табою. Кругу супакоіць. Часам, як Сымон, крыж несці ночы. Гэтым палёгку зробім камусьці. Стацыя пятая. Сымон Кірынеец дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Бог ніколі не пакідае нас сам-насам з цяжкасцямі. Абавязкова знойдуцца людзі, якія скажуць добрае слова, выкажуць спачуванне. Дзякую, Божа, за ўсіх гэтых людзей, праз якіх прыходзіць дапамога нашым дзецям. За выхаваўцаў у дзіцячым садку, за настаўнікаў у школе, за святароў, за сясцёр законных, за ўсіх добрых людзей, якіх яны спаткалі і будуць сустракаць у сваім жыцці. Прабач мне, калі я магла дапамагчы бліжняму і не выкарыстала гэты шанец. За абыякавасць і нежаданне дапамагаць іншым даруй нам, Езу. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Езусе, да крыжа Твайго дакрануся, і ціха пайду за Табою. Боль Твой крыху супакоіць. Як Вераніка, хустачкай белай твар выціраю, каб менш балела. Стацыя шостая. Вераніка выцірае твар Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Вераніка не звяртала ўвагі на іншых, не турбавалася, што пра яе скажуць. Яна бачыла перад сабой Тваё святое аблічча. Езус, дапамажы нам быць мужнымі, калі трэба вызнаваць сваю веру там, дзе цябе не прызнаюць. Каб, гледзячы на нас, маці, нашы дзеці пазналі Тваё аблічча. За тое, што мы не хочам убачыць у нашых бліжнях Тваё аблічча, даруй нам, Езу. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. І на векі векаў. Жа Твайго дакрануся і ціха пайду за Табою. Боль Твой крыху супакоіць. Цяжка, грошы так цяжка. Зноў паваліўся. Па зямлі грэшнай ты прытуліўся. Стацыя сёмая. Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў. Мой Збавіцель, Ты ўпаў пад цяжарам крыжа. Ужо каторы раз я паўтараю свой грэх. Ты прабачыў мне яго ў сакраманце пакаяння, а мая грэшная слабая натура зноў падалася спакусе. Ты нанова падымаеш. Навучы нас, маці, так любіць сваіх дзяцей, каб заўсёды падаваць ім руку дапамогі, у якіх бы абставінах яны не знаходзіліся і колькі б разоў не памыляліся. За тое, што мы кідаем у іншых людзей злосць або крыўдныя словы, або абыякавасць, даруй нам, Езу. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё. Будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Такаю Табе мае душы, да крыжа Твайго вярнуся і ціха пайду за Табою. Боль Твой крыху супакоіць. Аб чым гаворыш? Людзям, што плачуць, хай жа праз слёзы грэх свой убачаць. Стацыя восьмая. Езус уцяшае ерузалімскіх жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў. Збавіцель, Ты паказаў мне прыклад мужнасці, церпячы ад ранаў, якія Табе нанеслі бичаваннем, несучы крыж на зраненым целе, Ты суцяшаеш жанчын. Ты прагнеш вечнага шчасця для нас і нашых дзяцей. Дазволь нам і нашым дзецям знаходзіцца каля Цябе блізка-блізка. За нежаданне шкадаваць за грахі, нежаданне выправіць зло, даруй нам, Езу. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Да крыжа Твайго дакрануся і ціха пайду за Табою. Ой, супакоіць. Зноў зямлю ты падаеш нізка. Как мы адчулі, як дом ты блізка. Стацыя дзявятая. Езус падае трэці раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо. Праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Каб па-сапраўднаму быць моцным, трэба пазнаць сваю слабасць. Знясілены Езус падае трэці раз. Такі вялікі цяжар грахоў чалавецтва, нашых грахоў. Але зноў падымаецца, каб здзейсніць справу збаўлення нас, чые грахі прыціскаюць яго да зямлі. О Езу нацярпелівейшы, Тваё трэцяе падзенне — найвялікшая пакора. Твая любоў не ведае межаў. Ты заўсёды прабачаеш нам, калі мы спатыкаемся. Не пакінь мяне, Пане, калі ахопіць роспач і сумненне. Дапамажы нам і нашым дзецям заўсёды памятаць, што Ты невычарпальная крыніца ласкаў. За тое, што мы перашкаджаем выхавацелям і бацькам лянотай і нядбайнасцю, даруй нам, Езу. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. І на векі вечныя. Да крыжа Твайго дакрануся і ціха пайду за Табою. Боль Твой грахоў супакоіць. Усё аддаеш Ты, сэрца і шаты. Маеш любові, сэрца і багата. Стацыя 10. З Езуса здзіраюцца цені. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Ты дазволіў зняць вопратку, аголены стаіш перад сваімі катамі. Аддаў нам усё, нават вопратку са свайго святога цела, каб мы, веруючы ў Цябе, маглі падымацца з самых цяжкіх грахоў. Абарані нашых дзяцей ад бессаромнасці, распусты, пажадливасці, каб яны перад Тваім судзейскім тронам прадсталі ў беззаганным адзенні. За несціплыя думкі, словы і справы, даруй нам, Езу. Ойча наш. Прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння. Як Адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Усе да крыжа Твайго дакрануся і ціха пайду за Табою. Боль Твой крыху супакоіць. Цвікі адзнака Тваёй любові, што не пакінеш нас Ты ніколі. Стацыя 11. Укрыжаванне Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу мілы, Цябе прыбіваюць цвікамі да крыжа. Як часта мы, Езу, не усведамляем, што сваімі грахамі убіваем цвікі ў Тваё святое цела. Азіраючыся на сённяшні свет, мы бачым, як Цябе ўкрыжоўваюць сучасныя людзі. Прабач нам, выратуй нас у гэтым свеце, які не заўсёды прызнае Цябе, дапамажы нашым дзецям быць мужнымі. Дай ім моцную веру, каб яны адважыліся ісці за Табой. За непавагу да свайго і чужога здароўя і жыцця. Даруй нам, Езу. Вітай, Марыя, поўная ласкі. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Ісусе, да крыжа Твайго дакрануся і ціха пайду за Табою. Боль крыху супакоіць. Робіцца цёмна. Ты паміраеш. Крыжам нябёсы дома открываешь. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Воля Айца здзейснілася. Для маці няма нічога даражэй за сваё дзіця. Езу, дай нам такую ласку, каб мы заўсёды памяталі, што Ты любіш нашых дзяцей значна больш, чым мы, маці, таму што перш за ўсё гэта Твае дзеці. Ты хочаш і можаш ім дапамагчы. Даручаем Табе нашых дзяцей. Вазьмі іх у свае рукі. А мы, занепакоеныя маці, нічога не можам. Толькі прасіць Цябе, магутны Божа. Хай станецца воля Твая. За нежаданне маліцца раніцай і вечарам, за ляноту і неўважлівасць на малітве. Даруй нам, Езу. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі. Твайго дакрануся і ціха пайду за Табою. Боль Твой крыху супакоіць. Ноч надыходзіць, Зузаліна, цябе здымаюць з крыжа ў магілу. Стацыя 13. Езуса здымаюць з крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж муку тваю хлеб адкупіў Ты. Мёртвае цела Збавіцеля ў руках Святой Маці. Маці Божая дала нам Езуса здаровага і поўнага сіл. Мы аддаем у яе рукі мёртвага Сына, збічаванага, скрываўленага, у цярновай кароне, з прабітым сэрцам. Маці журботная, гэта Сын Твой. Меч пранікае ў тваё сэрца. Душу захлынула мора горачы, але ты не скардзішся. Такая воля Бога. Усемагутны Божа, мы, маці, пацвярджаем нашу залежнасць ад Цябе. Таму кожны з нас гаворыць: Пане, цяжка. Я прашу цябе, дапамажы мне. За нашу абыякавасць і нежаданне дапамагаць хворым, патрабуючым і пажылым людзям. Даруй нам, Езу. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства. Будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Цябе, мой Езусе, да крыжа Твайго дакрануся, ціха пайду за Табою, боль Твой крыху супакоіць. Цёмна ў магіле, павёў я дзень. Радасць паторыш у васкрасенне. Стацыя 13. Езуса кладуць у грабніцу. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз муку сваю свет адкупіў. Збавіцель роду людскога ляжыць у грабніцы. Скончыліся пакуты. Набліжаецца з мёртвых паўстанне. Так і мы тут, на зямлі, жывём свой адрэзак часу. Мы таксама часовыя апекуны душаў нашых дзяцей. Езу, дапамажы нам, каб гэты адрэзак часу, які даў нам Бог, мы не змарнавалі, але заслужылі валадарства Тваё і прывялі да Цябе нашых дарагіх дзяцей. За нежаданне маліцца за памерлых і абыякавыя адносіны да магіл нашых блізкіх, даруй нам, Езу. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия. Пане Божа, прымі гэты крыжовы шлях і дапамажы нашым дзецям на ўсіх шляхах жыццёвых. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, як нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Тваёй абароне аддаёмся. 9, 4, 3, 2, 1. 2. Перад велічным сакрамэнтам. Молімся. Пане Божа, мы з верай вызнаём, што Езус Хрыстус, які нарадзіўся для нас з Дзевы Марыі і быў замучаны на крыжы, прысутнічае ў Найсвяцейшым Сакраманце. Дазволь нам чэрпаць з гэтай Божай крыніцы плады вечнага збаўлення. Праз Хрыста Пана нашага. Хвала і праслаўленне. Азанна Сыну Давіда, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана, Валадар Ізраіля, Гасанна на вышынях. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. Дарагія браты і сёстры, ад пачатку Вялікага посту мы рыхтавалі наша сэрца да гэтага дня праз пакаянне і ўчынкі хрысціянскай міласэрнасці. Сёння мы сабраліся разам, каб з усім Касцёлам распачаць святкаванне пасхальнай таямніцы Езуса Хрыста, дзеля спаўнення якой Ён увайшоў у свой горад Іерусалім, каб там памерці і ўваскрэснуць. Згадваючы гэты збаўчы ўваход, з верай і адданасцю пойдзем і мы з Панам Езусам, каб, беручы ўдзел у Яго крыжовай таямніцы, стаць удзельнікамі ўваскрэсення і жыцця вечнага. Цяпер падыміце вашы пальмачкі, вербачкі, якія маеце, для асвячэння. Асвячаем ціхасці. Вазьмі ваду. І просім Божага благаслаўлення над імі, а тым самым і над намі, нашым жыццём. Усемагутны вечны Божа, асвяці гэтыя галінкі Тваім благаслаўленнем, каб з радасцю, ідучы за Хрыстом Валадаром, мы маглі праз Яго прыйсці да вечнага Іерусаліма. Умацуй веру тых, хто на Цябе спадзяецца, і выслухай нашы просьбы, каб з пальмамі ў руках, вітаючы сёння Хрыста Пераможцу, у лучнасці з Ім мы прыносілі Табе плён добрых учынкаў, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Айцу і Сыну і Духу. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Калі наблізіліся да Ерусаліма, прыйшлі ў Бэтфагію да гары Аліўнай. Тады Езус паслаў двух вучняў, кажучы ім: «Ідзіце ў вёску, што перад вамі, і адразу знойдзеце прывязаную асліцу і асляня з ёю. Адвяжыце і прывядзіце да мяне. Калі вам хто скажа што-небудзь, адкажыце: Яны патрэбны Пану, і зараз жа адашле іх. І сталася гэта, каб збылося сказанае прарокам, які кажа: «Скажыце дачцэ Сіёна: вось Кароль твой ідзе да цябе, лагодны, седзячы на асліцы і на асляняці, сыне пад'ярэмнай». Вучні пайшлі і зрабілі так, як загадаў ім Езус. Прывялі асліцу і асляня і паклалі на іх свае адзенне. Ён сеў на яго. І мноства людзей слала сваё адзенне на дарозе, а іншыя зразалі галінкі з дрэваў і слалі на дарозе. І натоўпы, якія ішлі спераду і следам за ім, усклікалі: «Асанна Сыну Давіда! Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана! Асанна на вышынях!» І калі ён увайшоў у Ерусалім, узрушыўся ўвесь горад, і пыталіся: «Хто гэта?» А народ адказваў: «Гэта прарок Езус з Назарэту Галілейскага». Гэта слова Пана. Дзеці ерусалімскія выйшлі насустрач Пану, несучы аліўныя галінкі і голасна ўсклікаючы: «Асанна на вышынях!» За 6 дзён перад урачыстасцю Пасхі, калі Пан уваходзіў у Ерусалім, дзеці выйшлі яму насустрач з галінкамі пальмаў і голасна ўсклікалі: «Асанна на вышынях! Благаслаўлёны Ты, Пане, што прыносіш нам міласэрнасць. Узніміце верхі вашы, брамы, падыміцеся, адвечныя вароты, каб мог увайсці Валадар хвалы. Хто ж гэта Валадар хвалы? Пан магуццяў, Ён Валадар хвалы. Асанна на вышынях! Благаслаўлёны Ты, Пане, што прыносіш нам міласэрнасць». Сядайце. Чытанні. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Пан Бог даў мне мову мудрых, каб я ведаў, як словам падтрымаць знясіленага. Кожную раніцу Пан будзіць мяне, абуджае слых мой, каб я слухаў яго як вучань. Пан Бог адкрыў вуха маё, і я не запярэчыў, не адступіў назад. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е, і шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю. Аблічча свайго я не адвярну ад зняваг і аплявання. Пан Бог дапамагае мне, таму я не буду асаромлены. Таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Гэта Слова Божае. Божа мой, Божа, чаму мяне пакінуў? Божа мой, Божа, чаму мяне пакінуў? Усе, хто бачыць мяне, насміхаюцца з мяне, адкрываюць вусны і галавой ківаюць. Ён. Ён спадзяваўся на Пана, няхай жа вызваліць яго. Няхай уратуе, калі яму ён любы. Божа мой, Божа, чаму мяне пакінуў? Сабакі акружылі мяне, зборышча злачынстваў мяне абступіла. Прабілі рукі мае і ногі. Я магу палічыць усе мае косці. Божа, яны дзеляць вопратку маю між сабою, і жэрабя кідаюць аб адзежы маёй. Але ты, Пане, не адыходзь ад мяне. Сіла мая, паспяшайся мне на дапамогу. Божа мой, Божа, чаму мяне пакінуў? Буду абвяшчаць імя Тваё братам маім. На сходзе буду праслаўляць Цябе, вы, што на сходзе буду праслаўляць Цябе. Вы, што баіцеся Пана, праслаўляйце Яго, усё патомства Якуба усхваляй Яго. Няхай баіцца Яго ўсё патомства Ізраэля. Божа, Божа, Чытанне паслання святога апостала Паўла да Філіпянаў. Езус Хрыстус, будучы ў постаці Бога, не палічыў патрэбным быць нароўні з Богам, але выракся самога сябе, прыняўшы постаць слугі, прыпадобніўшыся да людзей. І з выгляду стаўшы як чалавек, прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя, панад усялякае імя, каб на імя Езуса схілялася кожнае калена стварэнняў нябесных, зямных і падземных, і каб кожны язык вызнаваў, што Панам ёсць Езус Хрыстус, дзеля хвалы Бога Айца. Гэта Слова Божае. Хвала Табе, Валадар вякоў. Хвала Табе, Валадар вякоў. Хрыстус прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя пад усялякае імя. Хвала Табе, Валадар вякоў. Разважанне над пакутамі Пана нашага Езуса Хрыста паводле Мацвея. Мука Пана нашага Езуса Хрыста. Пілат дапытвае Езуса. У той час Прывялі Езуса да намесніка. І спытаўся у яго намеснік. Езус сказаў яму: Ты кажаш. І калі абвінавачвалі яго першасвятары і старэйшыны, ён нічога не адказаў. Тады кажа яму Пілат: І ён ні на адно слова не адказваў яму. Таму намеснік вельмі дзівіўся. Езуса асуджаюць на смерць. На свята намеснік меў звычай адпускаць паводле жадання народу аднаго вязня. Быў тады ў іх адзін вязень, званы Бараба. І вось, калі яны сабраліся, сказаў ім Пілат: Бо ведаў, што ад зайздрасці выдалі яго. А калі ён засядаў у судзе, жонка ягоная паслала сказаць яму: Але першасвятары і старэйшыны падбухторылі народ, каб прасілі за Барабу, а Езуса аддалі на смерць. Адказваючы, намеснік сказаў ім: Яны сказалі, кажа ім Пілат: Кажуць усе. Ён жа сказаў. Але яны яшчэ мацней крычалі. Пілат, убачыўшы, што нічога не дапамагае, а хваляванне ўзрастае, узяў ваду і абмыў рукі перад людзьмі, кажучы: І ўвесь народ адказаў: І адпусціў ім Барабу, а Езуса пасля бичавання аддаў на ўкрыжаванне. Жаўнеры насміхаюцца з Езуса. Тады жаўнеры намесніка, завёўшы Езуса ў прыторыю, сабралі каля яго цэлую кагорту, распранулі яго і накінулі на яго чырвоны плашч, сплялі вянок з церня і ўсклалі яму на галаву і далі яму ў правую руку трысціну. Становячыся перад ім на калені, насміхаліся з яго, кажучы, і плявалі на яго, бралі трысціну і білі яго па галаве. А калі высмеялі, знялі з яго плашч і апранулі ў адзенне ягонае, і павялі яго на ўкрыжаванне. Укрыжаванне Езуса. Выходзячы, яны сустрэлі аднаго кірынейца па імені Сымон, якога прымусілі несці крыж Езуса. Калі прыйшлі на месца, называнае Галгота, што азначае месца чэрапа, далі яму выпіць віна, змешанага з жоўцю. Ён пакаштаваў, але не хацеў піць. Тыя, хто укрыжаваў яго, падзялілі ягоную вопратку, кідаючы жэрабя, і, седзячы, пільнавалі яго там. І змясцілі над галавой ягонай надпіс з віной ягонай: Гэта Езус, Кароль юдэйскі». Тады укрыжавалі з ім двух злачынцаў, аднаго з правага, а другога з левага боку. Тыя, хто праходзіў, зневажалі яго, ківаючы галовамі і кажучы: Таксама і першасвятары з кніжнікамі і старэйшынамі насміхаліся і казалі: Таксама і злачынцы, укрыжаваныя з ім, зневажалі яго. Смерць Езуса. Ад 6-й гадзіны цемра настала па ўсёй зямлі да гадзіны 9-й. А каля гадзіны 9-й усклікнуў Езус моцным голасам, кажучы: Элі, Элі, лема сабахтани. Што азначае: Божа мой, чаму ты мяне пакінуў?» Некаторыя з тых, хто стаяў там, чуючы гэта, казалі. І адразу пабег адзін з іх, узяў губку, намачыў яе ў воцат, насадзіў на трысціну і даў яму піць. А другія казалі: А Езус зноў ускрыкнуў моцным голасам і сканаў. Встаем на колени. І вось заслона ў святыні разарвалася надвое зверху аж да нізу, і зямля затрэслася, і скалы раскалоліся, і магілы адкрыліся, і многія целы памерлых святых уваскрэслі. І выйшлі з магілаў пасля ягонага ўваскрасення, і ўвайшлі ў святы горад, і паказаліся многім. А сотнік і тыя, хто вартаваў з ім Езуса, убачыўшы землятрус і ўсё, што сталася, вельмі спалохаліся і сказалі: Гэта слова Пана. Паважаныя, разважалі мы мукі Езуса Хрыста, вызначаныя на сённяшнюю пальмовую нядзелю. Мы адчулі гэты прысуд, гэтыя цярпенні, мукі і смерць Збавіцеля. І мы адчуваем, якою цаною адкуплены чалавек чалавецтва, крывёю, пакутамі Сына Божага. Калі адзін за другога церпім, гэта адзін узровень. Калі хтосьці вялікі церпіць за Меншага, слабейшага, гэта іншае. Калі церпіць за другога сапраўды сын якога караля, цара, прэзідэнта, гэта ўжо вялізная ахвяра. А тут, калі церпіць за збаўленне чалавецтва Сын Божий, Творцы неба і зямлі. Это великая ахвяра. Бо хто за нас заступаецца? Той, які павінен быў бы нас таксама асудзіць, але асуджае сябе, каб апраўдаць перад Богам, каб ласка Божая вяла і нас в любові да збаўлення неба. Разумеем, разважаючы дарогу крыжовую, што Езус прыходзіць да нас праз вялікія пакуты. Таму і нам мы в Вялікім посце, ідучы да Вялікадня, Пасхі, выконваем посты, устрыманні, не толькі в ежы, тэлевізарах, розных забавах і так далее, в розных кінафільмах, інтэрнэце, каб усё якось скіраваць, каб як мага больш было увагі на Божае, на тое святое, якое асвятляе нашыя душы, нашыя сэрцы. І таму мы адказваем на Езуса цярпенне, пакуты нашымі ўстрыманнямі, пакутамі і любоўю. Божа, прабач, бо, гледзячы на Твае пакуты за маё збаўленне, я прабачаю маім вінаватым бліжнім. Таму, шаноўныя, гэта вялікі прыклад сённяшняга Евангелля, каб мы таксама ахвяравалі Богу не толькі нашы малітвы, але і розныя цярпенні, устрыманні, невыгады і так далее, каб ще больш месца саступіць Езусу в нашай душы, в нашым сэрцы. І далей, шаноўныя, мы бачым велічную пальмовую нядзелю, уваход Хрыста ў Іерусалім. Весь горад віруе. Это Езус, Назарэн, які прыйшоў да нас, пра якога мы ўсе ведаем. І паглядзіце, гэтая працэсія не толькі закончылася в Іерусаліме, яна працягваецца ў Барысаве ў нас. Яна не закончыцца ў Барысаве, яна будзе да канца свету. Сёння маем трэцяе тысячагоддзе, трэцяе. 2000 гадоў прайшло, а пальмовая нядзеля, урачысты ўваход Хрыста сёння разважае весь мир, все кантыненты, дзе толькі каталікі, хрысціяне, любячыя Бога людзі. Што гэта? Это вялікі Божий цуд. Это цуд над цудамі. Што мы таксама сёння, як калісьці нашыя бацькі, прадзеды, дзяды, прашчуры, святкавалі пальмовую нядзелю. Як і мы сёння, 100, 200, 500 год таму назад. І мы идем, працягваем гэтую ласку Божую, бо это зов душы, эта душа імкнецца за Христом, сваім Збавіцелем, бо толькі в Ім наша абарона і паратунак, в Яго крыві, в Яго ахвяры. І это не тое, што ў нас традыцыя. Паглядзіце, колькі чалавечых традыцый згасла. Няма разам з народамі, з тымі правадырамі. А Божае трывае і цвіце. І калісьці 20 гадоў таму назад на гэтым месцы ў Барысаве была пушча, лес. А сёння тут Збавіцель. Тут хвала Божая, тут ласка Божая. Ці ж Езус не абнаўляе аблічча зямлі? Паглядзіце. І так далей. Вера жывая, бо жывыя душы нашы. І нашы душы імкнуцца да Бога. І вось тут прыклад Іерусалімскай гэтай працэсіі пальмовай, што Езус прыходзіць праз Іерусалім аж да Беларусі, да Барысава, да нас сёння, ва ўсе касцёлы, храмы Беларусі і свету. Але Езус ці ж в касцёлах жадае затрымацца? Ці Ён прыйшоў толькі для горада Іерусаліма, ці для горада Барысава? Не. Езус, Яго ахвяра не за Іерусалім, не за Барысаў, а за душы людскія, за нашыя душы памірае на крыжы. Перапрашае Айца Нябеснага, каб Ён быў у літасці да ўсяго чалавецтва. Так што, шаноўныя, пальмовая нядзеля пульсуе да касцёлаў нашых, святыняў Беларусі і далей праз Слова Божае, пачутыя чытанні, Езус прыходзіць да нашых сэрцаў, да нашых душаў. Таксама, як мы ўдыхаем гэтае паветра, якое дае нам жыццё, так мы прымаем ласку Божую, якая нас асвячае і робіць дастойнымі Божай любові. Таму як важна, каб пальмовая нядзеля не затрымалася ні в Іерусаліме, ні ў Барысаўскім касцёле, але в нашых сем'ях, дамах, квартирах, нашых сэрцах, нашых душах. Тады ёсць менавіта вынік, мэта гэтай працэсіі, гэтай урачыстасці пальмовай нядзелі, бо Езус пакутуе на крыжы, памірае за тваё і маё збаўленне. Таму прымем, шаноўныя, гэты Божий дар, гэты цуд. Працэсіі пальмовай трэцім тысячагоддзі на ўсёй зямлі. Калі Езус ішоў в Іерусаліме, быў толькі адзін Ён, апосталы і народ іерусалімскі. А сёння все народы свету, розныя дыялекты, розныя скуры, колеры скуры, розныя народы, якія праслаўляюць Хрыста Васкрэслага. Ці ж гэта не цуд? Ці ж можа чалавек затрымаць такую звыш тытанічную сілу Божую, якая дзейнічае не в адным толькі народзе, не в адным толькі горадзе Барысаве, а ва ўсім свеце? Это немагчыма ані распачаць, ані затрымаць. Таму, Божа, якая велічная Твая ўсемагутнасць. І няхай словы сённяшняй нядзелі пальмовай дапамагаюць нам, каб і мы ішлі за Езусам гэтым велічным воклічу «Гасанна сыну Давіда», каб радасць неба перадавалася нашым сэрцам і душам. Амен. Верую ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Вечнага ў будучым свеце. Праз Езуса Хрыста, які нас збавіў сваёй смерцю на крыжы, скіруем да Бога нашыя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб ён быў дзейсным знакам збаўлення для ўсяго свету. Цябе просім. Молімся за людзей, на кіруючых пасадах, каб яны памяталі, што ўлада гэта служэнне людзям. Цябе просім. Молімся за тых, хто даўно не спадзяваўся, каб як найхутчэй яны паядналіся з Богам і Касцёлам. Цябе просім. Молімся за церпячых, прыгнечаных і цяжкахворых, каб яны адчулі любоў Хрыста, які нясе крыж разам з імі. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы наследавалі пакору Хрыста. Цябе просім. Просім Цябе, Пане, выслухай нас згодна з Тваёй воляй, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Номер 29. Няма большай любові, няма большай любові, як жыццё сваё даць за сяброў Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, падзякуем хлеб, плён зямлі. Няма большай любові, Благаслаўлёны Ты, Божа. Няма большай любові, як жыццё сваё даць за сяброў сваіх. Няма большай любові, Прымі нас, Госпадзе. Няма большай любові, як жыццё сваё даць за сяброў сваіх. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыняў. На праслаўленне і хвалу Свайго, а таксама на карысць нам. Пане, праз муку Твайго адзінароднага Сына, спашлі нам Тваю літасць. І хоць мы сваімі ўчынкамі не заслужылі Тваёй міласэрнасці, аднак спадзяемся атрымаць яе праз гэтую святую ахвяру, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. З духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе дзякавалі, Пане, святы Ойча, усемагутны і вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён вольны ад грахоў, цярпеў за нас, грэшных, і быў несправядліва асуджаны за нашыя злачынствы. Сваёю смерцю Ён змыў нашыя правіны, а Яго ўваскрэсенне прынесла нам збаўленне. Таму, З усімі анёламі мы праслаўляем Цябе, Божа, з радасцю спяваючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, Ты крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім Касцёлам свету, у першы дзень тыдня, нядзелю, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас Целам і Крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Памінаючы смерць і ўваскрэсенне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Божа, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што зрабіў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Божа, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Божа, дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб і мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, Са святымі апосталамі, святым Сымонам апосталам і Аленаю, слугою Божым Эдвардам Вайніловічам, святымі Беларусі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога ўся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся Айцу Нябеснаму, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, Свяціся імя Тваё, і валадарства Тваё, небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. Не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Божа, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашы, нашаму народу Беларусі. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прышэсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё, І моц, і хвала. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам», просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Спакой Божы няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Так вялікую пальмовую ўрачыстасць перадайце бліжняму і мне знак спакою. Спакой нам усім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Гэта Ягнец Божы, вось той, які бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлённыя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, Цела Хрыста няхай захавае нас на жыццё вечнае. Кроў Хрыста няхай захавае нас на жыццё вечнае. Ойча мой, калі не можа абмінуць мяне гэты келіх, каб мяне не піць з яго, няхай жа станецца Твая святая воля. Номер 23. Божа стварыў ва мне, Божа стварыў ва мне чыстае сэрца і аднавіў ва мне моц духа. Змілуйся нада мною, Божа, у вялікай міласці Тваёй, і ў паўнаце міласэрнасці Тваёй знішчы беззаконні мае. Абмый цалкам мяне ад правінаў маіх і ачысці мяне ад граху майго. Божа, ствары ва мне, Божа, ствары ва мне чыстае сэрца і аднаві ва мне моц духа. Бо я ведаю беззаконні мае, і грэх мой заўжды перада мною. Табе, Табе аднаму я зграшыў і зло ўчыніў перад Тваімі вачыма. Божа, ствары ва мне, Божа, ствары ва мне чыстае сэрца і аднаві ва мне моц духа. Таму Ты будзеш справядлівы ў сваім прысудзе і беззаганны ў судзе сваім. Вось я ў беззаконні зачаты, і ў граху мяне нарадзіла маці. Божа, ствары ва. сэрца стварыў ува мне, Божа, і аднавіў ува мне трывалы дух. Не адкінь мяне ад свайго аблічча і не пазбаў мяне Духа Твайго Святога. Божа, ствары ўва мне, Божа, ствары ўва мне чыстае сэрца і аднаві ўва мне моц духа. Молімся. Пане, Ты ўмацаваў нас хлебам нябесным і праз смерць Твайго Сына даў нам надзею на вечнае жыццё, у якое верым. Пакорна Цябе просім, каб праз Яго ўваскрасенне мы дасягнулі мэты нашага вандравання. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Молімся. Схіліце вашы галовы для благаслаўлення. Божа наш Ойча, узглянь ласкава на сям'ю Тваіх верных, за якую наш Пан Езус Хрыстус без вагання аддаў сябе ў рукі злачынцаў і прыняў крыжовую муку, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў спакоі Хрыста. Малітва аб беатыфікацыі Божага слугі Эдварда Вайніловіча, нашага суайчынніка. Ойча Нябесны, у слаўнай асобе Божага слугі Эдварда Ты адкрываеш нам веліч яго хрысціянскага духу, любові і служэння Богу і бліжнім, што выяўлялася ў яго закліку, поўным пакоры: «Так хацеў Бог». Чэрпаючы сілу ў малітве і сакрамантах, ён заставаўся верным мужам і бацькам сям'і, дзяржаўным дзеячам і будаўніком святыняў. Жывая вера была яго ўнутраным святлом, паходняю дабрыні і справядлівасці да людзей розных веравызнанняў, у якіх заўсёды бачыў брата і сястру, а дзецям-сіротам быў айцом і апекуном. Добры Божа, дай і мне зразумець сваё зямное і хрысціянскае пакліканне. Адкрый сэрца маё на Тваю святую волю, бо толькі тады я змагу зрабіць больш добрага для сваёй душы, сям'і, бацькаўшчыны, хрысціянскага народу і ўсяго чалавецтва. Аб'яві Тваю святую волю праз заступніцтва слугі Твайго Эдварда і выслухай просьбу маю аб цуду ласкі аздараўлення, навяртання, спакою ў сэрцы, сям'і, народзе, якую ўзношу да Цябе з надзеяй, што ў хуткім часе ён будзе ўключаны ў лік Тваіх святых. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Просьбы да Бога і выпрасі для нас Яго міласэрнасць. Беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа. Будзь нам абаронаю, князю войска нябеснага, моцаю Божаю, у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амэн. Шчырае дзякуй вам, шаноўныя, за ўдзел у сённяшніх урачыстасцях. Распачалі мы вялікі тыдзень перад Пасхаю. І дзякую вам за ахвяраванні, бо гэта на патрэбы семінарыі Гродна. Таму клерыкі будуць маліцца за ахвярадаўцаў, за вас, якія падтрымліваеце іх, каб яны сапраўды на працягу 6 гадоў іх фармацыі духоўнай былі добрымі святарамі, душпастарамі нашага народа, нашага пакалення і наступных пакаленняў. Таму Божа благаславі нашых клерыкаў, студэнтаў вышэйшай духоўнай семінарыі Гродна. Шаноўныя, парадак набажэнстваў на наступны тыдзень. Панядзелак і аўторак вялікі в 9 раніцы, як заўсёды. Вялікая серада 18 вечара таксама. Вялікі чацвер, набажэнства вечарам 18 гадзін, бо ў 9 гадзін, в 10 раніцы ў архікатэдры ў Мінску святая імша хрызма з усімі святарамі архідыяцэзіі на чале з мітрапалітам Юзафам. А вечарам у нас в касцёле маем набажэнства менавіта падзякі Богу за сакрамент святарства і Найсвяцейшай Эўхарыстыі, станаўленне Найсвяцейшай Эўхарыстыі. Таму заахвочваю вас вялікі чацвер на 6 гадзін прыбывайце да касцёла, каб мы дзякавалі Богу за святую камунію і за святароў. Бо Езус на тайнай вячэры станавіў гэтую святую памяць. На Яго памяць выконвайце гэта, і я з вамі да канца свету ва ўсе дні жыцця вашага. І дае владу апосталам, святарскую владу, якая перадаецца сукцэсія да сённяшняга дня біскупам, святарам, духавенству. Таму вялікі чацвер набажэнствы, вдзячнасці Богу. Пасля нясем Найсвяцейшы сакрамент, тут будзе цямніца. Вялікая пятніца, шчыры, чысты пост, без мяса, без малака. Чулі мы разважанні пакуты Езуса, пятніца вялікая. Езус прагнуў, яму падалі уксус. То есть, Божа, прымі хоць чуць нашыя добрыя ўчынкі на ўзнагароду і за нашыя слабасці, сем'яў нашых, дзяцей, народа. Таму пятніца – гэта пост без мяса, без малака. Наколькі маем веру, любоў да Бога, памяці нашых родных, блізкіх, настолькі мы і выканаем гэтую сапраўды просьбу Божую, каб мы асвячалі нашыя сэрцы і душы. Менавіта ў пятніцу таксама набажэнства 18 гадзін. Распачынаецца адарацыяй крыжа. Пятніцу адзіны дзень в году, калі няма святой імшы, бо святая імша бескроўная, а ў Вялікую пятніцу Хрыстос ахвяраваў сябе самога, кроўная ахвяра. І таму мы пятніцу вялікую толькі адаруем крыж, разважанні, чытанні Слова Божае і прымаем святую камунію. Вечарам пасля набажэнства ў пятніцу пераносім Найсвяцейшы сакрамент. да гроба Гасподняга. Вялікая субота, ціхі, спакойны дзень. Хрыста цела спачывае ў пахавальні. З 10 гадзіны раніцы да 16, 17, кожную гадзіну, в 10, 11, 12 і так далей, свенцім свянцонае велікодную ежу. Калі ласка, кіруйце дзяцей, дарослых з меншымі, кошычак да пасвячэння, ці вы з дзецьмі. Няхай добры Бог благаславіць нашу традыцыю нашых бацькоў, прадзедаў. Варта падрыхтаваць ужо такі прыгожы кошычак, каб ён заўсёды быў сапраўды для гэтай мэты, не восень на агарод, але менавіта пасвенчаны для спраў Божых. Это ваша реліквія, і перадаць іх дзецям, внукам. Бо раней, калі не было дазволена хадзіць в касцёл, царкву, людзі бралі якийсь пакетик, так дзесь схавалі, або свенцілі толькі соль, ваду, бо не было магчымасцей. Цяпер, калі ласка, каб гэтая культура была і сярод нас, як ва ўсім свеце. Свенцім, рыхтуем да пасвячэння Пасха, хлеба кавалачак, соль, вада, яйка, кавалачак вяндліны. І менавіта багацей там рыхтуеце да кавалачкі да пасвячэння. І, шаноўныя, таксама упрыгожваем гэты кошачак і дома на стале ставім, раскладываем. Таксама ўжо мне сёння прыйшоў з бабушкой адзін внучак і падараваў мне вось такую зеляніну за тыдзень. Мінулы панядзелак яны пасеялі, і вось мне ён сёння падараваў. Маладзец такі внучак, прыгожы, так скромна. Я, прабачце, нават не запытаўся яго імя, але вельмі вдзячны. Вось такі падарунак мне прынёс дзіцятка. Дам. Зеляніна для Божага гроба. І, шаноўныя, субота, калі пасвенцілі, гэта не азначае, што можна спажываць велікодную ежу. Не, бо субота таксама пост, без мяса. Свянцонае мы спажываем пасля рэзурэкцыі, в нядзелю ў 8 раніцы, пасля імшы святой рэзурэкцыі. Прыходзім дамоў, жагнаемся, молімся «Ойча наш» і спажываем яйка кавалачак, солі свянцонай, вадой свянцонай, ці глыточак взяли, напэўна, або перажагналіся, кавалачак вяндліны, пасхі, і тады спажываеце всю прыгатаваную ежу са святам. Так што захавайце, шаноўныя, эту традыцыю. І, конечно, такая зеляніна на стале велікодным – это ласка Божая, жыццё. Паглядзіце яйка, як кураня прабіваецца праз яго і выходзіць на жыццё, ужо такое жыццё. Это сімвал Хрыста Воскреслага, які ламае гэтыя камяні магільныя, воскресае. Так і все травінкі, вся расліна падымаецца з зярнятка жывога да жыцця, выламывае нават асфальт, бетон. Тая травінка падымае, успучвае асфальт. Паглядзіце, здаецца, растаптаць лёгка. А якая сіла? Таму няхай все бачныя знакі будуць для нас тым сімвалам ласкі Божай. І, шаноўныя, да Вялікую суботу вечарам 21 гадзіну набажэнства Вігіліі Пасхі. 1,5-2 гадзінкі будзе. Запрашаю вельмі. Таксама чытанне, разважанні. Перад касцёлам асвячаем агонь. Возьмите с собой свечки, запалим от пасхальной свечки и будем вызнавать, обновлять нашу веру, хрост святы. Таму няхай гэтая традыцыя трывае ў нашых сэрцах. Пры вогнішчы. ложым запалкі, якія пасвенчаныя, потым бярэм дамоў і запальваем свечкі на алтарыку. Або, калі якая навальніца, неспакой, маем грамнічныя свечкі, запальваем тымі запалкамі, пасвенчанымі на Вялікдзень, менавіта ў час непагоды, бедстваў, не дай Божа, і так далей. Таму заахвочваю вас да брання удзелу ў гэтых набажэнствах. З Вялікай суботы на нядзелю, як штогод у вас таксама традыцыі, адарацыя всю ноч. Хто зможаце з вечара, маем машыны, прыедзьце ноччу хоць на гадзінку-дзве, пад раніцу раней. То есть, каб наша дачыненне было, што гэта наша адарацыя, што это мы з нашым народам тулімся да Езуса і просім Яго ласкі і міласэрнасці. В Велікодную нядзелю, наступную, 5-го, адарацыі Найсвяцейшага Сакраменту ў касцёле не будзе, каб мы святкавалі з родзічамі, блізкімі Пасху. І, шаноўныя, Вялікую пятніцу каля крыжа, які будзем шаноўваць, будуць стаяць скарбонкі. Гэта ахвяраванне на гроб Гасподні в Іерусаліме. Так што заахвочваю вас тую лепту, той грош, які складзеце, я перадаю на рукі мітрапаліта, а ён праз пасольства Ватыкану перадае на святую зямлю. Гроб Гасподні, каб там сапраўды была падтрымка з усяго свету. І таму это вельмі важна, што частачка наша на тым святым месцы гроба Гасподняга. Таму дай Божа, каб мы тым грошам, так сказаць, заслугоўвалі малітву і духоўныя даброты. Это стоит рабіць, то есть пожертвования такія. Божа благослови. І, шаноўныя, 11 красавіка, субота, маем у нас вялікую падзею парафіі. Гэта прыбывае до нас крыж, абраз «Ісус, давяраю Табе» Езуса Міласэрнага. З Маладзечна прыбывае до нас. Абраз выкананы в Іерусаліме, манастыры намолены, перададзены Беларусі і затрымаецца тут у нас. Таму заахвочваю вас 11 красавіка, 11:30, 11:30, мы збіраемся перад кругам, въезд з Мінска ў Барысаў, на прыпынку 11:30, 11 красавіка. Там пад'язджае аўтобус з абразом Езуса Міласэрнага, прымаем і ўрачыста нясем па тратуары, ходніку да святыні. Заахвочваю вас да гэтай сапраўды падзеі. Я размаўляў, бо чакаем на, што будзе ўдзельнічаць і біскуп гэтай падзеі. І я быў шаноўнага біскупа Амвросія Барысаўскага і Мар'інагорскага, з якім на аўдыенцыі паразмаўлялі. Ён з вялікай радасцю прымае гэтае запрашэнне. Толькі тое, што ў іх вялікая субота, набажэнствы. І ён сказаў, калі не зможа сам, скіруе прадстаўніка. Так што все разам мы, праваслаўныя каталікі, будзем ісці за Езусам менавіта гэтым шэсці. І як сказалі прадстаўнікі горада, што гэта добрая падзея для нашага горада, і сапраўды няхай гэтая дабрыня духоўная дапамагае всяму нашаму народу. Таму, шаноўныя, не забудьце, памятаем, рыхтуемся і, канешне, гуртуемся в Божым храме, праслаўляючы Божую міласэрнасць, бо 12 красавіка вялікае свята Божай міласэрнасці. Няхай добры Бог благаславіць вас, шаноўныя. Добрага вам вечара. Хвала Езусу Хрысту. Нумар 28. Хвалю Тваё імя, хвалю Тваё сэрца, хвалю святыя раны Тваёй крывавай мукі, хвалю я шлях крыжовы і свет апошніх слоў, Тваю любоў я слаўлю, О, Збаўца.